Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. І сёння адбываецца ўз'яднанне, як тут ужо пажартавалі, больш легендарнае за леташняе ўз'яднанне гурта Оэзіс, таму што Каканя Гош у поўным складзе сёння сабраўся тут, каб вяшчаць вам пра свае вынікі года. Як вы памятаеце, калі вы тут з намі ўжо не першы год, вы ўсё ведаеце вось гэтыя намінацыі з дэбільнымі назвамі, вось гэтыя людзі, якія штогод чытаюць мільён кніжак. Ну, карацей, это все мы. Ну, здрасте, Павітайцеся з людзьмі. здрасте. Прывітанне. Вось, вы Вітаем, чуеце вітаемся. усіх. Ці рады вы, што гэты год скончыўся? Які гэты? 25-й? Ну, мінулы Ён ў толькі пачаўся. Ад столькі ўжо ўсё год былося, як быццам скончыўся. Мінулы год, Сярожанька, мінулы. Якраз жа учора пачаўся Новы год па кітайскім календары, так што Так, можна змяі лічыць, там ці што... каго? Не, хто там наступны? А, ну так, змяі. Дракона скончыўся, пачаўся змяі. Я ўжо Так што ўсе просто забыў змяюкі за гэтым падкалодныя, это ваш сачыць. год. Я ўжо даўно не сачу за гэтым, бо навошта траціць, не ведаю, увагу на тое, Столькі на часу што... на Ну, тое, каб ну, ведаць, гэта што ж год ты- змяі. Ну, блін, Сярожа, што ты як бы- робіш з гэтым заканомленым часам? Скажы мне. я? Як ты пазбягаеш гэтай інфармацыі? Ну, глядзі, у канцы года цяпер кагось падзі цябе спытай, ну, год каго гэта быў. І ты Ну, вось такі, дракона нас така же. то перадапошні год быў каго. Без паняцця. Не Я і помню. пра дракона не памятала, А Настя наступны не год сказала. будзе год каго. Не годам знаю, каго. гэта ўсё Я не вельмі ведаю, хутка всё. заканчваецца. Все, Да. мы пасыпаліся на гэтых пытаннях. Ну, Але мы просто сёння тут- абсалютна патрэбная інфармацыя, ну, такое. Мы сёння тут, каб Э, абмеркаваць, што ж мы начыталі за гэты год дракона, як мы ўжо высветлілі. Не, год, што год дракона, што год змяюкі, вось гэты, ўсё адно, неяк пераваліў Падобнае, гэты падобнае. Новы год, і, як бы, ні ў адным вуху, ні ў адной наздры. Ну. Цмок, год цмока, Навінкі. а мы тут, ай-яй-яй, Лепельскага. зрусіфікаваныя зусім. Лепельскага цмока. Ну, во, жылі і не ведалі. Ну, ты жыў і не ведаў. А яшчэ цікавы факт пра тое, што сёння наш аўдыямост адбываецца паміж 3 краінамі. Такое было ўжо? Было, здаецца. Па-мойму, было. Аднойчы. Так, і, нават. здаецца, Якраз таксама на выніках, Ты ж краіны мне былі. падаецца. Ці Так, тады Наста. Сярожа быў у Мінску, я нават не памятаю. Ну ладно, штосьці Мне было здаецца, што- падобнае. Так, штосьці было так, калі Наста ў Беларусі, другая Наста ў Польшчы, а Сярожа ў Латвіі. Такі вось сюжэтны паварот. І як мы будзем, як усе, хто слухаў гэтыя выпускі падкаста з нашымі вынікамі, усе ведаюць пра тое, што ў нас звычайна ёсць спіс пэўных намінацый, і мы расказваем пра кнігі ў гэтых намінацыях. Ці будзе сёння ў нас пэўная паслядоўнасць і абсалютная абстракцыя і я забыла Ці зноў другое робім слово. рандом, як летась. Як Імправізацыя, так. Мне Можам спадабалася кідаць з кубік. рандомам. Давайте рандом. Давайте рандом, а хто будзе вызначаць гэты рандом? Ну, хто? Сярожа, ты ўсё запісаў? Ты Конечно, будзеш цягнуць Сярожа. паперкі? Сярожа тут самы Ну, я зараз падрыхтаваны зраблю наогул. паперкі, што тут. Ну Што што ж, і мы Давай. пачынаем тады. Наш лохатрон. Лохатрон, чароўны Беспро- лохатрон. Хто першы беспроигрышная будзе латарэя. расказваць пра што? Ну, хто першы будзе з нас, Хто з першы? траіх? Ты? Ці я? Чаму Ці я? Наста? Ну, давай нас, Тимонік. Чаму я? Ну, для пачатку. Добра, все, давайте Я я пачну, каб вывось, як гэта не... Давай, значыць, пачынае у нас Настачка наша Карнацкая адразу з кнігі года. З кнігі года Ого, я... да ладно. Жыццё мяне да такога не рыхтавала, але А тым сё? не менш. Кніга года — гэта вельмі складаная намінацыя, таму што я, як чалавек, які чытае і фікшн, і нон-фікшн, маю кнігу года ў адной і ў другой намінацыі. Але сёлета атрымалася так, што абедзве кнігі, якія ў мяне трапілі тэхнічна ў кнігу года, гэта нон-фікшн. І Сярожа зараз павінен высунуць навушнікі з вушэй, пайсці там, не ведаю, рабіць сабе гарбату, але тым не менш. Я вагалася паміж кніжкай, пра якую я ўжо расказвала ў падкасці, пра якую я даволі шмат гаварыла ў падкасці, і паміж кнігай другой, і пра якую я таксама ўжо гаварыла даволі шмат у падкасці. Таму я проста скажу трошкі пра кожную. І першая кніга ні для кога не будзе сакрэтам. Гэта кніга Валянціна Акудовіча «Трэба уявіць Сізіфа шчаслівым». І спецыяльна для тых шчасліўчыкаў, якія пабачаць гэта на Патрыоне, я пакажу нават у кадр гэтую кніжку, яна ў мяне тут ёсць. Гэта кніга, якая сёлета сабрала мільён узнагародаў. Так. Сабрала мільён узнагародаў. Гэта прэмія Гідройця, таксама прэмія за гістарычную літаратуру. Я забыла,
прэмія Францішка Багушевіча, калі я не памыляюсь. І гэта кніга, якая сапраўды вартая таго, і гэта той момант, калі агучваюцца вынікі прэміі Гідройце, і ты разумееш, што ўсё заслужана. І гэта мемуарная літаратура, гэта той выпадак, калі чалавек ужо ва ўзросце вырашае расказаць, а як яно там было. І робіць гэта так, што ты не можаш адарвацца ад гэтай кнігі, бо асэнсоўвае, што Валянціна Кудовіч гэта не проста філосаф, які піша на нейкія там абсалютна далёкія ад мяне тэмы, разважаючы пра нішто, пра штосьці і гэтак далей, а гэта жывы чалавек з выдатным пачуццём гумару, што вельмі важна. Гэта чалавек са сваёй вельмі багатай біяграфіяй, з вельмі багатым жыццёвым досведам, не толькі літаратурным, але я вельмі шмат адкрыла новага для сябе пра Акудовіча чалавека ў гэтай кнізе, даведаўшыся, што ён майстар спорта па турызме, што ён там хадзіў паходы, карацей, вельмі шмат элементаў біяграфіі Акудовіча, якія цікавыя нават у адрыве ад ягонай творчасці. То бок вы можете нічога не чытаць дагэтуль у Акудовіча, я чытала ў яго код адсутнасці, я чытала кнігу пра нішто, ну то бок я знаёмілася з творчасцю Акудовіча. Але вось гэты Акудовіч чалавек аказаўся неверагодна цікавым, што ў прынцыпе нават філасофская дзейнасць для мяне крыху адышла у гэты момант на задні план. Але тым не менш у гэтай кнізе вельмі шмат пра то, як развівалася філасофская думка ў Беларусі, але не толькі пра філасофію. Калі вам не цікавая філасофія, але вам цікавая беларуская літаратура, і пра літаратурны працэс у Беларусі там вельмі шмат. То бок гэта абсалютна заслужаная кніга, в сэнсе кніга, якая абсалютна заслужана атрымлівае ўсе гэтыя добрыя словы, усю гэтую пашану ад чытачоў максімальна заслужана. І тут для мяне гэта відавочны пераможца і лідар. Мне вельмі прыемна, што сёлета ў гэтай намінацыі аказалася беларуская кніжка. Бо ведаеце, кожны год, калі мы з вами збіраемся ва ўсёй гэтай фігні, я складаю гэты спіс намінацый, туды дадаю кніжкі і такая, штосьці мала беларускіх кніжак там. А После сёлета... того, как ты сказала слово «фигня», я перестал тебя слухать. Ну, это быў жарт, ты разумееш. І сёлета кнігай году стала беларуская кніга, і вось ажно неяк так прыемна за сябе. І вось гэта першая кніга году. Другая кніга году, пра якую я Другую мы ўсе таксама... ведаем. Мая здагадка, што гэта Франкль. Ну я ж яшчэ яго не перачытвала, таму гэта не будзе лічыцца. Але Франкль гэта такая важная літаратурная падзея. Вось у нас у гэтым разам няма намінацыі літаратурная падзея года, але калі б яна была, то я б сказала, што было штосьці такое, не? Мы ніколі не... Ну, карацей, калі б была, то выхад кнігі і ўсё ж сказаць жыццю так Віктара Франкля, гэта для мяне літаратурная падзея такая вельмі асабістая. Але мне здаецца, што і для беларускай літаратуры наогул даволі значная. Але другая мая кніга года — гэта кніга Эдит Эвы Эгер, якая называецца «The Choice». Гэта гісторыя, таксама нон-фікшн, гісторыя жанчыны, якая дзяўчынкай трапіла ў канцлагер. Пасля вызвалення з канцлагеру яна доўгі час не магла знайсці сябе, вельмі шмат перажывала і жыла вось у гэтай, любімае слова Сярожы зараз будзе, у гэтай траўме. Але праз нейкі час яна асэнсавала, што ёй трэба з гэтага ўсяго выйсці, таму што гэта перашкаджае ёй жыць. Яна стала псіхолагам, і яна стала дапамагаць людзям. І гэта вельмі натхняльная гісторыя пра тое, што сябе можна знайсці нават у любым узросце, што ты раптам можаш асэнсаваць, што вось тваё прызначэнне і скласціся ў гэтым прызначэнні. І ёй зараз ужо колькі, мне здаецца, за 90 гадоў яна дагэтуль дапамагае людзям, яна выступае перад людзьмі, і яна маша нагамі, паколькі яна была балерына, то яна дагэтуль у яе ёсць каронны жэст, дзе яна проста, уяўляеце, бабулька 90 гадоў, яна проста падымае нагу ўверх. І прям так высока-высока. Я так не магу зрабіць у сваім узросце. Так, і гэта проста шок-кантэнт, але гэта сапраўды вельмі у добрым сэнсе матывацыйная гісторыя, лепш, чым усе гэтыя вось матывацыйныя кніжкі ад інфамахляроў. Стараюся больш не ўжываць слова інфа-цыгане, таму што мне сказалі, што гэта неталерантна. Так што інфамахляры. Такія вось дзве мае кніжачкі году, і вось кніжка «The Choice» стала той кніжкай, якую мне б хацелася аднойчы перакласці на беларускую мову, таму што гэта сусветны бестселлер, і гэта даволі значная, як мне падаецца, кніга, якая цяпер мае вялікую папулярнасць і вялікую актуальнасць. То бок адну кнігу ты ўсё ж такі не выбрала. Гэта так, мне складана, так, мне было вельмі складана, таму што з кніжкай «The Choice» у мяне яшчэ трошкі нейкіх такіх сувязяў
душэўных шмат, таму што аўтарка яна паходзіць з Венгрыі, і ў кнізе даволі шмат пра яе дзяцінства ў Будапешце, пра нейкія там суседнія гарады, і ну карацей такая яшчэ трошкі геаграфічная прывязка ёсць. Ну але мне здаецца, што Акудовіч больш важны ў плане беларускім культурным. Таму Акудовіча я ўсё ж такі пра яго я расказала першым, і яго я ўсё ж такі стаўлю трошкі вышэй. Няхай будзе Акудовіч галоўным. Вось. Ну, Ці чыталі вы все, кніжку ура, ура. Акудовіча? Я ведаю, што Сярожа Не, але Закат ляжыць Настасья у нас у чытае. кнігарні. Ой, зараз Ну, я чытаеш? хочу- Настасья я зараз хочу її читае, почитати, так, але і ёй ще таксама не- падабаецца. Не дайшоў Я ўсё год у таксама мяне. паглядваю, але яшчэ не Ось, ну, я дабралася. ведаю тое, што я абавязкова дайду, бо ўсё ж такі, як шмат беларускіх філосафаў вы ведаеце, я ведаю увогуле, і таму, Тры. ведаеш, абыходзіць Акудовіча бокам, пагатоў, калі ён атрымаў столькі прэмій, столькі ўжо разоў уганараваная гэтая кніжка ягоная, то, ну, як бы, жыццё само кажа, давай так. Ты Так. мусіш сказаць жыццю так, і яно калісьці так мусіць таксама. Добры таксама. жарт, добры жарт. Слухачы Ну, ацэняць. во. Все ж таки сяжу, не абы што тут перакладаю, мазгі тут пыры-пыры пачынаюць працаваць. А Сярожа, Настасья вельмі далейце. засмуцілася, таму што яна сваю кніжку выпадкова выраніла з рук, і гэтая кніжка трапіла на зямлю, там трошкі забрудзілася, і таму яна перажывае, што вось. Ну, Так, всё, наадварот, грэх кніжка на душу. жыве Ну, жыццём. што? Там павінны быць плямы ад кавы, вот это вот всё. Павінна ў ванну яе ўраніць, там такое Ну всякае. так, тады мне такія кніжкі з маёй гісторыі падабаюцца болей. Ну што, мілая Настачка, ты гатова? Я гатова. Ну, расказвай, якая кніжка цябе ўзбясіла больш за ўсё сёлета. Чаму О, Не клас, сёлета, збясіла? любімая намінацыя. летась. Ну, М. бесячка, Стоп, чаму? А чаму мы не пра кнігу года? Не, ну, Таму што Я кожнаму забыла свая, схему. кожнаму свая. Так, Вось, вось. так. Мая бесячка такая, якую мы абмяркоўвалі, і я думала, што гэта намінацыя для мяне ўвогуле самая складаная, таму што цяжка выбіраць кнігу, якая б сапраўды выклікала ў мяне неяк вельмі шмат эмоцый і ўзбясіла. Легко. Ты гэта робіш Сяроженька, easy, толькі ты так можаш зрабіць. толькі жывыя персанажы. Але з таго, што я прыгадала такога эмацыйнага, вядома, мне адразу успомнілася кніжка «Гарэзлівы пацалунак», другая частка, якую мы чыталі да нашага што там, паседжання, сходкі, Сходка. нашай Мгм. сходкі, так. І я памятаю, што ну сапраўды, калі спрабуеш эмпатыю неяк праявіць да гэтых персанажаў, і вось тое, што вы неаднаразова згадвалі пра тое, што ты чытаеш і кажаш: ну блін, ну што ты робіш? І вось гэта было нешта такое. То бок я не скажу, што гэта былі нейкія радыкальна такія моцныя эмоцыі, але ўсё ж такі, калі называць бясячку, то гэта яна. Ну і зразумела, што калі людзі, якія нас яшчэ, напрыклад, не слухалі, то у нас ёсць цэлы выпуск пра гэтую кнігу, дзе мы абмяркоўваем штосьці там, спрачаемся, згаджаемся, і ўсе эмоцыі, якія толькі магчыма, вось у тым выпуску, мне здаецца, яны вельмі добра перададзеныя. Абмяркоўваем, Я хто вось нас зараз- бесіць і чаму. Мгм. Я вось зараз стараюся прыгадаць, як гэты герояў звалі. Соня Сінічка, а астатнія проста ў Максім мяне Статкевич. вылетелі Максім з нейкі галавы. там, да. Ну, Так. канешне, вы мальцаў будуце ўсе адразу Не, мы і Вядома. Соню Сінічку памятаем. Мгм. Але вось я ведаеце, пра што падумала? Бо для мяне гучала намінацыя «Бясячка», як быццам гэта штосьці прям дрэннае. І я спачатку падбірала, ну, шукала, каб неяк скласці з таго спісу, што я прачытала, кнігі, якія мяне бясілі, склала там пэўны спіс кніг, якія мне не спадабаліся, а потым да мяне дайшло: блін, а бясіць жа можа штосьці ў добрай Мгм. кнізе. Вось як зараз тое, што Мгм. апісала Наста, гэта выпадак, калі, ну, типа, класная ж кніжка аб'ектыўна, але там бясючыя персанажы, і менавіта таму яна нам і падабаецца. І гэта прям Ну, гэта такі... ж Ну так, я намінацыя пераворот кніжкі, свядомасці. це з цябе пазіцыі, эмоцыі так, больш за ўсё што разварушыла Так. цябе. вось. накруціла на нейкія перажыванні, там вось ты гэтым героем суперажываеш. І нас хадзіла так, опа. Да, так? Ну не. Ты ж ведаеш, як я праяўляю эмоцыі. Не настолькі моцна. Павінен быць жарт пра камень у лесе. Сёння ляжаў. Сёння Заўтра ляжу. буду ляжаць. Ну, класна, што такая кніжка выклікала бясячку, бо ў мяне вот бясячка будзе рэальна дрэнная кніжка. Бесячка, Такая бясючая, бесячая. бясючая, так. Будзеш гарэць і палыхаць. Не, вось зараз, ну, у мяне іншая кніжка на бясячку, але вось зараз цябе паслухаўшы, прыгадаўшы, ну так, гэта тое, што
Ах, так, што ў мяне? В'етнамскія флешбэкі ў Сярожы. Ну давай. В'етнамскія флешбэкі. У мяне кніга года. Як бы гэты год для мяне быў не вельмі просты, у тым плане, што было вельмі шмат праектаў, для якіх мне прыйшлося працаваць. Ну, гэта такая вось асабістая Нарэшце, гісторыя боже мой, склалася. нарэшце Сярожа папрацаваў. Нарэшце я папрацаваў, і мне проста часам мне не хапала вольнай хвіліны банальна, каб адкрыць кніжку і пасядзець, пачытаць, атрымаць асалоду. Вось. І сёлета у канцы вясны, у траўні месяцы я Летась. вырашыў, Сёння ну, летась, 30 так, летась. студзеня. Летась я вырашыў вярнуцца ў даўно ўжо любімы мною жанр фэнтэзі. Я даўно не чытаў і вырашыў проста узяць і пачытаць самае такое, пра што зараз усе гавораць і пра што яшчэ доўга будуць казаць. І, ну, трэба сказаць, што фанат фэнтэзі я яшчэ са школы, і як бы вырваць гэта з майго сэрца вельмі цяжка. І сёлета я вырашыў узяцца за новы цикл Брэндана Сандерсона, который называется Stormlight Archives, Archives по-английски. Архив бури света, который по-русски. Который по-русски, архив бури света по-немецку я читал. Штормліхт Кронікен называется гэта. І я прачытаў першы том, который называется Шлях каралёў, і гэта было для мяне вось проста нешта. Я знарок чытаў гэтую кніжку вельмі паволі. Я яе расцягваў як толькі мог. Я яе чытаў да кастрычніка месяца. Уяўляеце, проста, ну, З яна, трэба вясны? сказаць, яна даволі тоўстая. Што? З вясны і да кастрычніка, так? З вясны і да кастрычніка і расцягваў, бо мне не хацелася раставацца. Вядома, што там яшчэ вось адносна нядаўна выйшаў у арыгінале 5 том, таксама там таўсцезная, проста таўшчэзная, проста там у 2 абхваты кніжка, але мне нават з першым томам мне не хацелася раставацца. Вось гэта вось вялікі камбэк зноў у вось гэтыя прыдуманыя сусветы. Прычым вось гэты сусвет, который зрабіў, сканструяваў Брэндан Сандерсон, ён увогуле вялікі майстар па стварэнні сусвету, але тое, што ён зрабіў з архівам бура святла, я не ведаю, як гэта па-беларуску абазваць, гэта проста выключная штукенцыя. Я ведаю шмат людзей, которые, ну, не шмат людзей, скажам, некаторыя людзі адносна засіраюць і гэты цыкл Сандерсона, але для мяне, ведаеш, вось гэтая прапісанасць, вось гэтая любоў да герояў, вялікая адказнасць перад героямі самога аўтара, бо ён пражывае кожнага з іх, ён паказвае абсалютна кожныя іхныя хваляванні, кожныя іхныя думкі, кожныя іхныя перажыванні, што ты абсалютна, ну, не застаешся з халодным носам, як той казаў. І хоць гэта ведаеш і прыдуманы сусвет, але гэты сусвет настолькі аб'ёмны, там галоўныя 3 персанажы, яны там растусаваны па розных кропках у свету, але ён вось паступова уводзіць цябе спачатку там у адны стасункі, потым у іншыя, потым у трэція, плюс яшчэ розныя, там у аднаго флэшбэкі, потым нейкія інтэрлюдзі. Ты спачатку чытаеш, ты ўвогуле не разумееш, што гэта адбываецца, хто гэтыя людзі, чаму тут спачатку быў адзін, потым другі. Потым недзе на сярэдзіне вось гэтыя нітачкі, яны пачынаюцца там зводзіцца да аднаго, і ты такі, гэта вось так. Потым я не ведаю, у трэці там усё перакульваецца з ног на галаву, і з ног на галаву, з галавы на ногі. І ты разумееш, што ўсё гэта было зусім не так, як гэта было паказана. І ты такі, ё-маё, блін, так гэта толькі самы пачатак. І ты разумееш, што там яшчэ капаць, не перакапаць. І я не ведаю, я ўжо хачу схапіць гэты другі том, але я вось стрымліваю яшчэ пакуль сябе, каб гэта задавальненне расцягваць яшчэ на больш гадоў. Як я казаў, выйшла толькі 5-я частка з 10 тамоў, якія вось Сандерсон наабяцаў, але ён усю гэтую вялікую гісторыю ён падзяліў напалам. Першыя
5 тамоў яны закрываюць умоўную першую арку ўсёй гэтай вялікай гісторыі, і потым пачнецца, ну, новая арка, новая палова гісторыі, которая ўжо давядзе абсалютна ўвесь вось гэты сусвет да свайго, ну, гісторыю гэтага сусвету да свайго лагічнага завяршэння. Таму я абсалютна усім раю вось гэтую штуку Брэндана Сандерсона «Шлях каралёў» і ўсё астатняе. Тое, як Брэндон Сандерсон канструюе там сістэму магіі, і гэта толькі вось я на самых подступах, і я з нецярпеннем ужо не ведаю, мне хочацца занурыцца зноў і зноў, але я сябе стрымліваю, паўтаруся, стрымліваю, трэба ж мне яшчэ іншыя кніжныя літаратурныя праекты рабіць, таму як бы усяму свая чарга. Таму і абсалютна ўсім раю, не ведаю, Брэндон Сандерсон, архіў бура святла, шторм святла, гэта, магчыма, самае найлепшае, што здаралася за апошнія дзесяткі гадоў, я лічу так. І калі гэта будзе экранізавана, я нават не ўяўляю, як гэта будзе экранізавана, але, ну, гэта проста гадната. Зараз Наста мяне Ну. зразумее. Сярожа так рэдка штосьці хваліць, што калі ён нарэшце штосьці хваліць, на гэта так прыемна глядзець, вы не ўяўляеце, калі чалавек Вось. з захопленымі вачыма расказвае пра штосьці, вось нашы слухачы на Патрыоне змогуць пабачыць нешта з гэтага выбранае, але гэта сапраўды варта таго. Вось, Я трэба сказаць, раблю сабе па знаку, што хачу прачытаць, таму што я люблю Сандерсона, і Сандерсон Я рэальна сабе ўжо дадавала ў спіс, калі Сярожа расказваў там пару месяцаў таму, і я і адразу я сабе да Насты запісала. прыходзіў і прасіў, каб яна раздрукавала мне карту сусвету. Так, О, боже мой. Вось, каб яна была ў мяне вялікая, каб я мог там адсочваць, што і як, хто каму прыходзіцца. Там Усё нереальна сур'ёзна, мы офігенныя разумеем. там нереально офигенные задумы, которые, ну, вось, такая, на першы погляд падаецца, ну, нейкая задумка, а потым задумачка, а потым аказваецца, што ад гэтага там можа Задумішча. нарасці Задумішча. вельмі шмат, которое там будзе, не ведаю, вершыць судьбы чалавечества. Вельмі крутая штука, рэдкі звер на поле сучаснай фэнтэзі. Вы ж самі разумееце, што цяперака вельмі шмат такой другаснасці. Вось, і знайсці такія, ну, аграненыя, неаграненыя алмазы, ну, даволі цяжкавата. Я вельмі рады тое, што я вярнуўся ў сваю вось гэтую фэнтэзню, з вялікім задавальненнем ужо буду рухацца ў гэтым кірунку далей. Ну, а потым мы з Настай пачытаем і таксама будзем дзяліцца сваімі Ну, ты, ўражаннямі. як заўсёды, будзеш засіраць усё, скажаш гав. Чаму я ж люблю Да. Сандерсона? Я вельмі люблю вось гэты цыкл «Містборн». Я усім, хто цікавіцца фэнтэзі і ўсім, хто хоча штосьці пачытаць пра бягучую палітычную сітуацыю ў Беларусі, як не дзіўна, Брэндон Сандерсон «Містборн». Вы будзеце знаходзіць неверагодную колькасць паралеляў. Да, і першы том называецца «Апошняя імперія» у арыгінале. Вось, вам павінна хапіць. І хто наступны Ну, цягне Наста, карапузіка? здзіві мяне чым-небудзь. Ну, цябе Што? Перс? Персанаж. персанаж. Перс або іранец. Персанаж. Ведаеце, я хацела пабыць трошкі чыцерам і назваць персанажам года Зінаіду Юр'еўну, гераіню дэтэктываў Камілы Цень. Але калі быць шчырай, то як бы я ж летась не ўпершыню прачытала гэтыя творы, я іх перачытвала, бо я прачытала Камілу Цень яшчэ ў далёкім якім 19-м годзе, мабыць, калі гэтыя кніжкі толькі выйшлі. Таму вось з думкамі пра самую кемлівую кандуктарку грамадскага транспарта Зінаіду Юр'еўну я выбіраю персанажам года не яе, каб не быць чыцерам. Бо гэта было б вельмі проста зараз вам расказаць пра Зінаіду Юр'еўну, вельмі банальна, але мы і так все ведаем, мы ў секцыі сведкаў Зінаіды Юр'еўны, таму персанажам года я выбіраю Плутон. Як бы дзіўна гэта не гучала. Той самы Плутон, які планета, ужо не планета, ўжо карлікавая планета. І пасля таго, як я вам сказала, што мой персанаж года гэта Плутон, вы павінны здзівіцца ўсе, таму што вы такія разумныя, вы штогод выбіралі там нейкі, хто там у вас быў, ровар персанаж года, у нас ты там нейкі прывід быў аднойчы, што там яшчэ, карацей, каго вы там яшчэ выбіралі? Я таксама Літані. вырашыла. Гэты кіт, так, я вырашыла таксама.
выпендрыцца. Так, з Гэта караля, не я кіт, ведаю. а літані. Добра, Мы добра, ўсіх. зразумелі. Мокры асфальт. Таму я таксама вырашыла трошкі. Я проста пагартала свой спіс прачытаных і зразумела, што не было ажно прям такога персанажа, але быў галоўны герой кнігі, па сутнасці таксама персанаж, які мяне вельмі моцна зачапіў, і гэта Плутон. І ён галоўны герой навукова-папулярнай кнігі, якая называецца Chasing New Horizons Inside the Epic First Mission to Pluto. Гэта кніжка, якую напісалі Дэвід Грынспун, гэта амерыканскі астробіёлаг, і Алан Стэрн, гэта амерыканскі інжынер, планетолог, касмічны турыст, які ўдзельнічаў у неверагодна вялікай колькасці розных праектаў NASA, і большасць з якіх ён узначальваў. І вось ён якраз быў галоўным даследчыкам гэтай самай місіі New Horizons. Гэта была місія да Плутона. Ёсць рускі пераклад гэтай кнігі, здаецца, она называецца «За новымі гарызонтамі», то бок кудысьці знікла пагоня, бо «Chasing New Horizons» — гэта типа пагоня за новымі гарызонтамі, неяк так, мабыць, можна перакласці. І гэта неверагодна захапляльная гісторыя пра тое, як NASA ажыццяўлялі вось гэтую місію New Horizons, дабіраліся да Плутона, яна пачалася ў 2006 А дакуль яны годзе. даляцелі? Да Плутона, у тым-то і Даляцелі? прыкол. Рэальна Так, дакуль? гэта А назад паспяхова, так. вярнуліся? Не, Засталіся ну, там. тому што гэты апарат, які даляцеў да Плутона, ён зараз даследуе нейкі там суседнія астэроіды, таму што Плутон знаходзіцца, калі я не памыляюся, у поясе Койпера, вось гэтым поясе астэроідаў, які там дзесьці на задворках нашай сонечнай сістэмы. І вось зараз той апарат паспяхова працягвае даследаваць бліжэйшыя апараты. Вось у 2006 годзе яны паляцелі, і ў 2015 годзе яны паспяхова дасягнулі паверхні Плутона. І вы, магчыма, бачылі вось гэтыя знакамітыя фотаздымкі Плутон з сэрцам. Там, дзе Так, Плутон, так. і ў яго на паверхні Плутона нібыта пляма ў форме сэрца, і вось гэта, мабыць, адзін з самых знакамітых здымкаў Плутона. Яму часам там дамалёўваюць вочкі, ножкі, ручкі і гэтак далей. І вось гэтая фігня, белае сэрца, гэта называецца вобласць Томба. Томба — гэта чалавек, астраном, які адкрыў Плутон, уласна. І вось у гонар яго назвалі гэта проста белая вобласць белага колеру. Там не зусім раўнамернае сэрца, але тым не менш мы людзі, мы любім знаходзіць аналогіі ва ўсім. Вось. І гэта, ну, такая... Так, вялізная тэрыторыя, у яе там дыяметр больш за 2000 кіламетраў. Ну і карацей, гэтая кніжка адначасова сумная, і Плутон у ёй адначасова сумны і адначасова весёлы. Так, Сярожа зараз у кадр паказвае вось той самы знакаміты здымак Плутона. Насамрэч, вось дзякуючы гэтай місіі мы атрымалі вялікую колькасць фотаздымкаў, вельмі якасных. І сум гэтай місіі заключаўся ў тым, што яе старт супаў з часам, калі Плутон перастаў быць планетай. Бо ўсе мы ведаем вось лічылку, як гучыць лічылка з планетамі, але Плутон цяпер у яе не ўваходзіць, таму што ён быў пераведзены ў статус карлікавых планет. І вось у 2006 годзе гэта адбылося, і тады ж пачалася гэтая місія. І гэта, насамрэч, першае такое вось вялікае, першае ў гісторыі даследаванне Плутона, і гэта гісторыя суперматывацыйная. У мяне адначасова ёсць боль за гэты няшчасны Плутон, таму што, каб вы разумелі, Плутон, вось той час, які ён прабыў у статусе планеты з моманту яго адкрыцця ў 1930 і вось у 2006 ён перастаў быць планетай. За гэты час ён нават не паспеў зрабіць адзін абарот вакол Сонца. Усе мы трошкі Плутон. Усе мы трошкі Плутоны, не ўсе можам выканаць сваю місію, таму што вось за колькі Зямля робіць абарот вакол Сонца? За год. 365 дзён і колькі-то там гадзін. 6 гадзін, па-мойму, я не памятаю, там, ну, типа, гэта дакладны час. Але вось Плутон, сэнс у тым, што Плутон мае такую вельмі-вельмі нахіленую выцягнутую арбіту, што яго арбітальны перыяд — гэта 248 гадоў. То бок для таго, каб яму зрабіць адзін абарот вакол Сонца, трэба 248 гадоў. Таму як бы з моманту адкрыцця і да моманту, як ён перастаў быць планетай, ён нават і нейкую частку свайго шляху вялікую, нават паловы не паспеў прарабіць. Таму, канешне, вялізны боль за Плутон. Але гэтая кніжка, яна у пэўнай ступені пра тое, як пра даследаванні, уласна, пра самі даследаванні, тому што гэта класная гісторыя пра тое, як навукоўцы пераадольвалі, ну, матывацыйная кніга пра тое, як навукоўцы пераадольвалі перашкоды на шляху да такой важнай падзеі. І таму, як бы, Плутон — гэта не проста нейкае там касмічнае цела, далёкае ад нас і гэтак далей. Гэта сімвал чалавечага імкнення да чагосьці немагчымага, да нейкіх
амбіцыёзных задум і пошуку ведаў уласна пра космас. Таму што Плутон заўжды для нас быў такім супер недасягальным нейкім вельмі далёкім аб'ектам, і ён апошні, я не ведаю, як назваць, апошні рубеж наш там дзесьці на задворках сонечнай сістэмы, апошняя цяпер ужо заваяваная мяжа на нашай сонечнай сістэмы. І таму вось для тых навукоўцаў, якія ўдзельнічалі ўласна ў гэтай місіі New Horizons, Плутон быў менавіта такім аб'ектам, які канчаткова завяршыў наша разуменне ўласна пра структуру знешняй часткі сонечнай сістэмы. То бок Плутон з навуковага пункту гледжання вельмі важны, але таксама ў нейкім метафарычным сэнсе для навукоўцаў гэта рэч, вось як быццам бы вы чалавек, у якога ёсць нейкая там справа жыцця, і вы ідзяце да нейкай пэўнай мэты ў гэтай справе жыцця. І вось для многіх навукоўцаў, якія ўдзельнічалі ў гэтай місіі New Horizons, Плутон быў вось тым. Ну, крыцей, мне просто цяжка ўявіць, калі ты займаешся чымсьці вось нейкім адным аб'ектам. То бок мы з вами умоўна там у літаратурным свеце знаходзімся. Аб'ект нашай цікавасці гэта у прынцыпе літаратура. Так, мы цікавімся нейкімі канкрэтнымі творамі, але тым не менш мы ўсё роўна разглядаем гэта штосьці больш шырокае. А тут людзі паклалі свае жыцці паклалі не ў тым сэнсе, што яны памерлі, але ў сэнсе, што час свайго жыцця яны паклалі на вывучэнне адной нейкай там карлікавай планеткі, якую яны ніколі ў жыцці не пабачаць ужывую, побач не пабудуць там з ёй. На вывучэнне планеты, якая аказалася не планетай. Ну, наогул нават не планеты. І кніга чалавека, які ўласна і паўплываў на тое, што Плутон перастаў быць планетай, яна называецца, здаецца, у рускім перакладзе я бачыла «Как я убил Плутон», штосьці такога кшталту. Я яшчэ яе не чытала, але вось пасля гэтай кніжкі накладна пайду чытаць пра Плутон далей. Для мяне вось Плутон гэта як метафора таго, што калі ты доўга па нейкім цяжкім шляху ідзеш, неважна, шлях навукі, яшчэ нейкі шлях, увесь час сутыкаешся з нейкімі перашкодамі, але ўсё роўна імкнешся рухацца наперад. І вось падарожжа да Плутона гэта такое падарожжа упартасці, гэта падарожжа, я не ведаю, мне нават цяжка гэта словамі назваць, таму што вось місія пачалася ў 2006, толькі ў 2015 яны дасягнулі сваёй мэты, і падчас таго, як гэтая місія цягнулася, у іх было вельмі шмат праблем, вельмі шмат тэхнічных праблем, арганізацыйных, многіх іншых, але Плутон все роўна для іх быў мэтай, дзеля якой людзі гатовыя былі ўсе гэтыя цяжкасці пераадолець. Таму Плутон у гэтым змаганні за ўвагу і персанажа года у мяне тут адназначна выйграе. Ой, я цяпер буду ведаць, як я буду называць свой перакладчыцкі праект. Як? Плутон? New Horizons? Плутон, New Horizons. Так. У тебя місія New Horizons да Плутона. Прям так само. Я спадзяюся, ты не будзеш яго з 2006 по 15, колькі гэта 19 гадоў. Спадзяюся, ты справішся хутчэй. Спадзяюся, так. Вось. З 2006 по 15 9 гадоў, Так. 19. Вось. Ой, я гуманітарый, простите. Для мяне калісьці было вялікім адкрыццём тое, што ў мульціку пра Мікі Мауса там фігуруе сабачка па мянушцы Плутаў. І для мяне было вялікім адкрыццём тое, што як бы рускія калісьці паляніліся перакладаць ягонае імя, падумалі, ну, не трэба, ён Плутон, насамрэч. Так, Не. так. Але мне здаецца, Плута. Ці мы проста прывыклі да таго, што ён Плута, і яму гэта імя так. Яму больш пасуе нібыта. Але вось, цікава, проста, калі ствараўся гэты персанаж, наколькі планета... Часта ж пакідаюць А гэта можна даведацца, наколькі Плутон паўплываў на сабачку Плута. Пра гэта мы даведаемся у нашай кваліфікаванай... Ладно. Я могу сказаць пра астралогію. Ты мяне называеш... Вось я да гэтага цягнуў, але... Плутон гэта ж Бог. Старажытна-грэцкі Не, Бог. таму што ў мінулым годзе вось для цябе Плутон стаў такім знакавым персанажам, а у людзей, якія у тэме астралогіі, гэта таксама быў знакавы персанаж, таму што гэта планета, якая вось нядаўна змяніла свой знак. Гэта адбываецца раз на, вось 200, там прыкладна, колькі ты там казала, 248 гадоў. І мінулы раз, калі яна змяніла свой знак, была Вялікая французская рэвалюцыя. Планета Транс? Вось, таму цяпер чакаюць таксама ўсякіх пераваротаў, скажам так. Дык вось, не хацелася б, канешне, вялікіх французскіх рэвалюцый нам тут, але... Хацелася б. Братства. Так. Там яшчэ была, дарэчы, прыпіска і смерць, альбо смерць, па-мойму.
Або смерць. Нормальная Так, фіналачка. што не ўсё так проста. Я Готова гатова. моя? У мяне Ой, Ну, это сабака собачка с скуголіць. куколю. Класс. Так, У нас гэта ён Ну, глядзіць появился на кота. табе 4-й таксама. удзельнік. Перс. Персанаж. Добра. А мой персанаж года на гэты раз чалавек. Як не дзіўна. Вось, Наста, ты нас перамагла. Ну, можа быць, Серожа яшчэ пераможа. Якой Цябе перамагла? пакуль Ну, што. на падсосе Мяне, так. з прошлых гадоў засталося. Мой персанаж года гэта 15гадовая дзяўчына Алеся з твора ціха. Да, хай скуголіць, не перашкаджае. Не. З твора капітан лятучая рыба Альгерда Бахарэвіча. І у прынцыпе можна да яе ў кампанію далучыць усіх тых персанажаў, якія з ёй там хадзілі. Гэта палітон, Файка. файка і чамадан, так? Валізка. Валізка. Пераблытала пол. І яны мне падаліся настолькі жывымі. Ну, просто ты, Серожа, ты так бярэшся за руку, за твар. Але ў мяне проста не было так шмат кніг. Не-не-не, я дзе- просто это, тое, что ты Ён саграшила, падпірае это, галаву. як зовут, чемодан, валізку Валізку, чемоданом назвала. Все, грех. Вось, тое, што яны такія жывыя, такія былі... Ну, з імі цікава было сачыць, з імі цікава было падарожнічаць. І вось гэта быў той выпадак, калі у кнізе персанаж табе становіцца нейкім такім вельмі блізкім, табе хочацца працягваць вось гэтае падарожжа, якое вы нібыта разам здзяйсняеце. Хочацца за імі назіраць, слухаць гэтыя цікавыя размовы, дыялогі. І я зразумела, што ну, гэта такое было нібыта нешта бадзёра-натхняльнае. Я нават не ведаю, як гэта апісаць, але вось гэты персанаж мне вельмі запаў, і таму ён стаў для мяне персанажам года. А гэта, Ты могла ну, сказаць, што галоўны гэта- персонаж? Галоўная гераіня кніжкі, так? Так, Алеся, так, галоўная гераіня Ну, я не кніжкі. читал просто. Ты б магла А, я думала, сказаць, што ты ўжо што чытаў. гэтая кніжка не толькі для падлетку, бо яна пазіцыянуецца як бы як кніжка для такі падлеткавы прыходніцкі раман, але вось ты як дарослы чалавек яе чытаў. Ты можаш сказаць, што Так, я чытач чытала яе зможа з чытаць пра вялікім 15гадовую задавальненнем. дзяўчынку. І я думаю, што гэта такі універсальны твор, і вось гэтая прыпіска пра тое, што гэта такі падлеткавы тэкст, гэта хутчэй для анатацыі, таму што ў анатацыі трэба падаць вось гэтую нейкую там асноўную інфармацыю, якая ў гэтым тэксце будзе пададзена. Ну, мэтавую Згадана. аўдыторыю. Так, пажаданую. так, але гэта зноў жа Бахарэвіч працягвае нейкія свае такія эксперыменты. І вось мне падаецца, што гэта кніга за апошнія гады відаць адна з самых удалых. Ну там не ўлічваючы вось гэтыя вялікія, якія выходзілі, да, там якія пасля забаранілі. У Альгерда І вось Бахарэвіча ў тут- сэнсе самых удалых. Так, што гэты твор сапраўды такі, ну, Бахарэвіч тут увогуле паўстае пісьменнікам, які змог напісаць клёвы тэкст для падлеткаў. Я ведаю, што яго вось у нас чыташ ёсць, які дзяліўся тым, што заказваў гэтую кніжку сабе, і вось яны з сынам чыталі, там сыну, па-мойму, каля гадоў 10, яму таксама было цікава. Нейкія людзі, якія ўжо больш дарослыя, мне падаецца, гэта таксама будзе ўспрымацца даволі лёгка, але калі захацець, то ты можаш там паміж радкоў чытаць нейкія спасылкі на сучаснасць, адсылкі, алюзіі пэўныя, але калі не хочаш, чытай гэта проста як вось такую прыгодніцкую гісторыю. І гэта таксама будзе прыемна і з задавальненнем. Я, дарэчы, паглядзела зараз у анатацыі напісана, што кніжка для чытачоў усіх узростаў. Усіх так што узрост, так, ну там вось, там нават няма пазнакі, што гэта штосьці все падлеткавае. правильно. Не, ну ты Ну, ж ведаеш, раней у падлеткавая, таму ранейшых што кніжках гераіня. Бахарэвіча там увогуле не было пазначана ўзросту, там, типа... Ну, так. А тут, ну, Вось просто тут што такі так, эксперымент. гераіня падлетак, 15гадовая, так, і таму нібыта, што людзі павінны чытаць прыкладна гэтага ж узросту, але не. Можна чытаць смела ў любым узросце. Бо мне падабаецца, што вось сапраўды, як Наста сказала, ты можаш яе прачытаць як падлетак, чыста як штосьці захапляльнае. Я таксама чытала гэту кнігу, але адначасова паміж радкоў прасочваецца вось гэты Бахарэвіч, які разважае пра лёс пісьменнікаў у выгнанні, лёс наогул там эмігрантаў, выгнанцаў. Так, чаму ўвогуле гэтая Алеся без бацькоў аказалася? Так, што там яны дзесьці вельмі там у іншай краіне за кратамі, ці як там гэта было прапісана? Ну так, там У здаецца, няволі, у называецца. зняволі, не скажам так. Таму ну класна, што Альгерд Бахарэвіч пашырае свае horizons. Гарызонты?
New Так. Horizons. Ну все, сёння слова выпуску будзе слова Horizon. Дарэчы, мы можам павіншаваць у гэтым выпуску падкаста Альгерда Бахарэвіча. У яго заўтра 31 студзеня юбілей. Яму спаўняецца 50 гадоў. Гэта, мне здаецца, для любога чалавека, хочацца сказаць палова жыцця, але мы разумеем, што людзі жывуць-то ніфіга не па 100 гадоў, і таму 50 скажем гэта так, ўжо парога бліжэй. жыцця, жыццё толькі Так. пачынаецца. Так, ну але як быццам бы можа у часам камусьці, мне здаецца, трагічна адчувацца, што 50 гэта ўжо бліжэй да канца жыцця. Вось мы нядаўна з Настай размаўлялі, я ёй расказвала гісторыю пра адну кніжку, дзе персанажу казалі, што вось табе зараз 35 і ты ўжо бліжэй да 50, чым да 20. Хаця і туды 15 гадоў, але проста гэта такі ўзрост адчувальны. І вось мне здаецца, 50 гэта такая цікавая мяжа. Я, конечно, не спяшаюся туды, каб паглядзець, як там, але проста цікава. Куды ты дзенешся, ўсё там будзе. Ну, мне яшчэ 19 гадкоў. Ой, Альбо Боже 9. мой. Можа, ты зноў няправільна палічыў. А я магла. Ну што? Сярожанька, пра што ты будзеш нам расказваць? Пакуль што не ведаю, і гэта, боже мой. Можаш Бясячка. прачытаць, што Не? напісаў. Бясячка, ну. Бясячка, Бясячка, давай. гэй. Ой, люблю, калі Што Серожа мне? бесіцца. Ой, Ну, давай. Чакай, трэба сесці, каб не ўпасці. зараз пачнецца. Я проста не памятаю, што было ў мяне летась бясячка. У бясячку трапіла Ганна А ці, Янкута. дарэчы, не гарэзлівы Магчыма. пацалунак? Не, А, мне магчыма, здаецца, гарэзлівы пацалунак Ну, быў. штосьці Так. такое. Штосьці мне беларускае. Вось, і я просто памятаю, што летась у мяне было расчараванне года Ганны Янкута, і як бы я радаваўся таму потым, што як бы што людзі у які-нейкі дыалог уступілі. Вось, і што кніжкі прадаваліся надалей, я не ведаю, колькі там накладаў Ганна было ўвайшла зроблена. ў топ-10 продажаў у нас у кнігаўцы, ну, в сэнсе, на ўсіх нашых пляцоўках выдавецкіх, топ-10, ну, а там у топ-10, каб вы разумелі, Толкін, Кінг, Бахарэвіч, Во. усе гэтыя людзі, і час пустазелля таксама. Вось, і тое, што час пустазелля кніжка заняла другое, здаецца, месца Гідройцы. Так, другое, Так. так. Трэцяе Бартосік, другое Янкуту. Вось, я ніяк не хачу гэта звязаць з маім вось гэтым палкім выступленнем летась. Але мы ўжо звязалі і все высновы зрабілі, ну давай. Вось, да чаго я вяду? Просто зараз я таксама буду бясіцца наконт кніжкі, якую выдала выдавецтва Янушкевіч, которая мяне падбясіла вельмі моцна. Ты, Наста, яе перачытывала, спадзяюся, ты перачытывала яе летась. Якая Наста? Вось, Карнацкая. Ну давай, Я што за цябе кніжка? Настай задумаўся? ніколі не называю. А А як як? ты яе Каб ты называеш? ведала. Вось мы і даведаліся, што Сярожа нейкія свае прыколы. Ну давай уже не тамі. Вось, і карацей, гэта Эрых Марыя Ремарк «Чорны абеліск». Ну так, я яе чытала яе у якім годзе? У мінулым. Летась, у мінулым годзе. Трэба расказаць, у мяне ўсё будзе з перадгісторыі. Караценькая перадгісторыя. Я у канцы 23-го года атрымаў замову перакласці чарговы раман Эраха Марыя Ремарка на беларускую мову на заходнім фронце, як мы ведаем, без перамен. Не без змен. Не без Не мента. без перамен. І ну, я, як заўсёды, падступаюся трошкі з адказнасцю да кніжкі. Я падбіраю ўсё, што можна знайсці, начытываю лісты, біяграфіі. Калі ёсць якія-небудзь раней перакладзеныя тэксты, таксама стараюся іх перакласці. «Тры таварышы» па-беларуску ў перакладзе Уладзіміра Папковіча я чытаў даўно, таму я вырашыў яго не браць, штосьці там памяталася. Але вось лічы, недаўна выйшаў пераклад «Чорны абеліск», і я вырашыў яго ўзяць пачытаць, каб акунуцца ў тэму, занурыцца ў тэму Ремарка, у тэму вось гэтай ваеншчыны, антываеншчыны. Ну, вы разумееце, пра што я кажу. Вось. І наколькі мне не спадабалася, як гэта кніжка была зроблена па-беларуску. Ну, мяне выбешвала там вельмі шмат. Калі не на старонцы, то на развароце гэтай, на якім-небудзь развароце дакладна дайшло да таго, што я там, магчыма, нават і соткі страніц я не змог прачытаць. Ты ў выніку не дачытаў, Ты так? кінуў? Я ў выніку не дачытаў яе.
Вось, бо я за гэтым тэкстам бачу тэкст нямецкі. Калі нешта я чытаю, калі нешта не спрацоўвае, калі нейкая алагічнасць трапляецца, я адразу перакручваю ўсе гэтыя выразы на нямецкі, на нямецкі выраз, як гэта можа гучаць па-нямецку. І там, я не веду, 90% выпадкаў я меў рацыю. Вось, я зазіраў потым у арыгінал. Горе так от яно ума і гэта ёсць. сярожанька называецца. Што ты кажаш? Горе от ума, кажу, называецца гэта сярожанька. Гробаная профдэфармацыя. Вось. Так. І я не хачу тут доўга, магчыма, і затрымлівацца і распікаць налева і направа гэты тэкст. Проста для мяне гэты тэкст ён стаў вельмі вельмі няўдалым. І, скажем так, цвіком у Труну. вечка, у кружку труны стала наступная гісторыя. Мне, калі я ўжо скончыў свой пераклад першага рамана Рэмарка, мне трэба было яшчэ там перакласці на беларускую мову, здаецца, гэта будзе не ўступны артыкул, а гэта будзе там каментары пасля рамана. Каментары напісаныя нейкім вядомым нямецкім літаратуразнаўцам. Не пытайце гэтае імя ў мяне вылецела з галавы літаральна, Шырока як і вядомы ў тое, вузкіх хто колах. быў як бы сімвал года леташняга. Там у гэтым у гэтых каментарах, у гэтым артыкуле ішла цытата ад чорнага беліска. І я такі сяджу, зашыбок. Я ж люблю, калі ведаеш, калі у нас усё не з пустога месца пачынаецца. Калі я зараз возьму, адкрыю чорны абеліск, перакладзена па-беларуску, пульну вось гэту цытату, як яна там ідзе прям вось па-беларуску, і я зраблю там спасылку, типа вось гэта цытата пададзена ў перакладзе такога-то чалавека у выданні такім-то такім-то. Я читаю вось гэтую цытату па-нямецку, і я читаю гэтую цытату па-беларуску, а там яна літаральна там 2 радкі, 1,5 радкі нават. І як бы я хапаюся за галаву, і як бы я загортваю кніжку назад, ставлю на паліцы і раблю самапераклад вось гэтай цытаты. Таму што тое, што закладваў Рэмарк, там абсалютна не было пададзена. І гэта такое для мяне бесячка, которая вось як так? Хіба так можна? Навошта гэта ўвогуле рабіць? Просто Мне здаецца, Сярожа зараз не выдае нават і Кропелькі эмоцый. гэта так, Таму што тут 10 трэба адсоткаў заставацца 20. прыстойным у цябе на канале. Так, таму што я прыкладна, можа быць, гадзіну слухала вось гэтую гісторыю ад Сярожы. Як я і хадзіў гэта па было- хаце, як мацюкаўся на кожны Так. кут, на кожную Гэта было на шэдэўральна. кожную сцяну і на Вось кожны тады трэба сырнік, было які- запісваць Я адразу. вельмі Не, разумею гэта твой боль. зразумела. Асабліва як вось вы як прафесіянальныя перакладчыкі, мне здаецца, гэта Ты чуў, супер. ты бачыў, як она нас назвала? Прафесійны перакладчык. Бачыш, я-то танцую, а ты што робіш? А я таксама танцую. Насця стала сорамна за нас. Прабач. Не. Да. Гэтымі лесьбі ты сябруеш. Давай. Што? Мы, як ты не прафесійныя скончыла перакладчыкі, працягвай. Мы, як перакладчыкі, звяртаем увагу на такія штукі. Ты вельмі сур'ёзна гэта сказаў. Так. Просто трэба Э, патлумачыць слухачам, якія, магчыма, не надта абазнаны ў тым, як працуе пераклад. Звычайна, калі ты перакладаеш нейкую кнігу і ў ёй сустракаецца цытата з іншай кнігі, то як бы ў ідэале ты мусіш звярнуцца, калі гэтая кніга таксама ёсць па-беларуску, ты мусіш звярнуцца да беларускага пераклада і не рабіць двайную працу, не перакладаць кнігу наноў і проста ўставіць гэтую цытату. Вось я прыгадваю, напрыклад, у мяне ў ззянні было, здаецца, 2 разы, калі я шукала цытату. Гэта была цытата з «Маскі чырвонай смерці» Эдгара По, здаецца, эпіграфам у ззянні ідзе яна. Яго пераклаў Сергей Так. Шупа, і я ўставіла цытату туды. І таксама там была цытата з Алісы у краіне цуду. Не, здаецца, другой часткі Алісы. таксама была цытата. Гэтсбі была цытата? Не памятаю, не было. Кінгу? Я б запомніла. Але была цытата вось з Алісы, з другой часткі Алісы, і таксама я ўстаўляла туды пераклад Макса Шчура. То бок гэта класна, асабліва ты радуешся, калі ёсць гэтая кніжка ў перакладзе. І таму я разумею, што калі ты разгортваеш тую кніжку, а там напісаная нейкая фігня, і табе трэба гэта ўставіць у свой тэкст, і ты такі,
і не вельмі хочацца гэтага рабіць. Ну я гэтага не зрабіў урэшце, бо Сярожа як пайшоў бы супраць сістэмы. не, так там не супраць сістэмы, там вось акурат аўтар вось гэтага артыкула ён рабіў акцэнт на сэнсе, который закладзен вось у гэтых 1,5 Ты радках. маладзец, мы цябе не асуджаем. Вось. 100% А разумення, яго 0% у асуджэння. беларускім арыгінале, у беларускім перакладзе яго не было, ён згубіўся. І таму вось гэта вельмі шкада, вельмі прыкра. Я буду вельмі ўдзячны, Скардзіцца. калі знойдуцца юныя талантлівыя таленавітыя чытачы і крытыкі, которые скажуць: не, Сярожа, ты не праў, ты не маеш рацыі, вон з хаты, я табе зараз дакажу. Я буду вельмі усцешаны гэтай дыскусіяй, которая можа ўзняцца. Вы можете, канешне, ужываць мацюкі, але калі ласка не ў адрас каго-небудзь, Твой але адрас. Просто я таксама прачытала чорны абеліск, але ў адрозненне ад Сярожы я прачытала яго цалкам, і чорны абеліск стаў сёлета адной з, увайшоў у топ года, адной з найлепшых я не прачытаных мог кніжак. успрымаць гэтую кніжку Так як вось. кнігу, як гісторыю. Але яна для мяне як гісторыя ўвайшла ў гэты топ. Так, у Сярожы ёсць трошкі прафесійная дэфармацыя ў тым, што ён бачыць нямецкі тэкст за гэтым. Я не асабліва разбіраюся ў нямецкай граматыцы, таму нямецкі тэкст я не бачыла, але я бачыла крываваты беларускі тэкст. Вось, Сярожа разумее, што гэта проста нямецкі тэкст па-беларуску, а я гэтага не бачу, я проста бачу беларускі тэкст, які мне дзіўна чытаецца. Вось бывае такое, што ты чытаеш тэкст і разумееш, што здаецца па-беларуску напісаны, літары беларускія, але ён не гучыць па-беларуску. І ён не, парадак слоў ведаючы банальна не рэмарка, той, і ўсё так, ламаецца. так, і ведаючы рэмарка, прачытаўшы да гэтага процьму твораў рэмарка, я вельмі люблю рэмарка, я разумею, што ён піша лягчэй, ён не піша так грувастка. А тут вось ад гэтая грувасткасць атрымалася ад таго, што як бы былі спробы пакласці нямецкую граматыку на беларускую мову, як я разумею. Пагатоў гэта ўжо больш позні раман рэмарка, калі ён знайшоў свой стыль, калі ён ужо выпрацаваўся як пісьменнік, не выпрацаваўся, а развіўся як пісьменнік, калі ён ужо ведаў дакладна, як пісаць, пра што пісаць, ведаў, на што зрабіць акцэнты, ён мог падабраць, ведаеш, маленькай колькасцю слоў, гэта тое, што вось, напрыклад, з чым я працаваў, калі перакладаў на заходнім фронце без перамен. Ён маленькай колькасцю Я могу слоў паказваць усе кніжкі ў кадры проста, усе кніжкі, пра якія мы сёння гаворым. хлёстка, вельмі так здорава, хацеў сказаць, сігануць, і думаю, абы не сказаць зігануць. Вось. Ён вельмі добра мог так ушпульнуць трапнае слаўцо, трапны выраз так, што з гэтага разаўецца далей вельмі прыгожая, вельмі клёвая, лагічная думка. І калі я працую з тэкстам, вось, з такім жа тэкстам гэтага ж аўтара, калі ты гэта ўсё бачыш, і калі ты не бачыш, што у іншым тэксце гэты падыход ён не захаваны, становіцца як мінімум прыкра. Гэта мяне не тое, што не расчаравала, гэта мяне выбесіла. Вось, і выбесіла на такія вось эмоцыі адмоўныя. Я выкрычыўся, схадзіў у лес, пакрычаў на дрэвы. Вось, Яны паслухалі ўсе адразу. Не, там чага Калі вы вырасла. пабачыце жоўты лес, то это Сярожа там быў. Далей зараз я буду штосьці, Сярожа зараз выцягвае для мяне, каб вы разумелі, ён трасе гэтыя паперкі у тэрмасе. Я думала, в руках. Вечку з-пад гэтага. Гэта вечка з-пад тэрмаса. Перавярні, Што калі там? ласка. Перс? Персанажа Нет. я ўжо Скажу, расказвала. было. Я ўжо расказвала значыць, персанажа. Можаш Цягні яго далей. ўвогуле выкідваць. Не-не-не. А не, яшчэ ты будзеш. Так. Я ж Яшчэ ты не расказваю. рассказывал. Хочу бясячку. Ну что? Что там? Давай уже не томи. Я не могу прочитать свой почерк. Да Что ты ладно, написал? книга года. Давай что-нибудь новенькое. Бесячка, як і заказывала. Бясячка. Ура. Як і заказывала, зноў жа тут будзе кніга, пра якую я ўжо гаварыла ў падкасці, але я гаварыла няшмат. Калі ў 126 выпуску я падводзіла вынікі паўгоддзя, там у мяне была такая намінацыя найлепшая нон-фікшн кніга гэтага паўгоддзя і найгоршая. І вось гэтая кніга трапіла ў найгоршую. Гэта той выпадак, калі бесячка будзе ад таго, што гэта кніга, у якой я спрачалася з аўтарам, і гэтая кніга мне падалася дрэннай. Кніга называецца, зноў зараз буду чытаць вельмі доўгую назву, яна называецца The End of Absence, Reclaiming What We've Lost in a World of Constant Connection.
так вот называецца гэтая кніжка Perfect English. А яе напісаў Майкл Харрис, і я спачатку вам раскажу, як гэтая кніга гучыць у рускім перакладзе, як адбылася лакалізацыя. Гэта назва «Со всеми і ні з кем». То бок частку «The end of absence» яны пераклалі, ну, канец адсутнасці, па сутнасці «The end of absence». Яны пераклалі гэта як «Со всеми и ни с кем». И далей книга о нас, последнем поколении, которое помнит жизнь до интернета. Просто максимально пафосно. Вот калі вось вы чуеце гэту фразу «со всеми и ни с кем», вы пачынаеце думаць, мне здаецца, пра нейкую кніжку пра псіхалогію адносін. Типа пра людзей, якія не могуць завесці стасункі, ну то бок штосьці вось такое мне ўяўляецца пасля гэтай назвы. Але як бы, ну, насамрэч, калі даслоўна перакласці, кніга гучыць як канец адсутнасці, аднаўлення таго, што мы страцілі ў свеце пастаяннай сувязі, не ведаю, constant connection, як яшчэ лепш перакласці. Але зараз я пачну гаварыць пра што кніжка, і вы зразумееце, што маецца на Я не ўвазе. ведаю, я б з такой назвай бы просто не ведаю, я б павярнуў бы гэтую кніжку вось гэтым зрэзам, каб яе ніхто не бачыў ніколі Добра, і што да я пабачэння. Добра, што я чытала электронную кніжку. Але тэма гэтай кнігі гэта тое, што вось мы з вамі і нашы слухачы, мы апошняе пакаленне, якое памятае жыццё да інтэрнэту. Да таго часу, як у нас з'явіўся інтэрнэт. І мы ўсе з вамі сталі карыстацца інтэрнэтам не толькі праз дыялап, але яшчэ на тэлефонах і дзе заўгодна, не ведаю, вось на гадзінніках. І гэта гучала для мяне як патэнцыйна вельмі цікавая тэма. Патэнцыйна сацыялагічнае нейкае цікавае даследаванне пра тое, вось як жыве чалавецтва, якое калісьці не мела інтэрнэту, а цяпер мае. Даволі цікавая тэма. Але у аўтара гэта ўсё звялося да «а раней было лепш», а памятаеце, як раней было класна без інтэрнэта? І таксама, што тэхналогіі змянілі наша жыццё ў горшы бок. Дакладней, А вось інтэрнэт. Так, даўней гэта было не так. вось вы ж уяўляеце гэта, ну, голасам нейкай бабулькі, якая сядзіць на лаўцы, ці бабулька ці дзед, будзем талерантнымі, сядзяць і разважаюць, што а вось у савецкія часы жылося добра. Вось гэты мужык, які, здаецца, ну, не такі стары аўтар гэтай кніжкі, гэта як яго там завуць, Майкл Харрис. Ну, ён не стары чалавек, а ён разважае як стары, вельмі стары чалавек. Магчыма, гэта кніжка напісаная для вось такіх, которые нарадзіліся пасля старпёраў? таго, як інтэрнэт з'явіўся. Не. Не, наадварот, для нейкіх зумераў і хто там яшчэ менш за зумераў, пакаленне альфа? Так. Пакаленне Z, Ну. это якое пакаленне? Гэта Z мы. это зумеры. Не, я Зумеры. міленіял. А, не, Сарош мы, да, таксама, мы ще- здаецца, міленіял. Так, І ты міленіял. так. Ой, боже, сабраліся тут бумеры, Гробаны абмеркаваць, што яны міленіял, міленіялы. это я? Не, ты не. З 83-го, калі я не памыляюся, гэта міленіялы. Сярожа, у якім годзе А не з нарадзіўся? 90-х? Не. з 90-х. Не. Я дакладна памятаю, міленіял. што з 83-го ты міленіял. Вось. Ну, ладно. Так што, як бы, вось аўтар у гэтай кнізе надае вельмі вялікую ўвагу таму, як інтэрнэт змяніў нашае грамадства. Але замест таго, каб канцэнтравацца на тым добрым, што нам прынёс інтэрнэт, ён канцэнтруецца толькі на дрэнным. То бок вось усе негатыўныя, магчыма, якія вы уяўляеце сабе аспекты вось гэтай лічбавай умоўнай рэвалюцыі, ён усе іх прыводзіць. І ён Так супер бомбіла проста... цябе дзе? Так вось мяне бамбіла ў тым, што чалавек, які хоча напісаць даследаванне пра тое, як змяніўся наш свет з узнікненнем інтэрнэту, піша толькі пра негатыўныя бакі. Хаця гэтая кніга не задумва, ну, в сэнсе, не падаецца як апісанне негатыўнага ўплыву інтэрнэта на наша жыццё. Калі б там было напісана, што у анатацыі дзе-небудзь аўтар расказвае, як нам стала дрэнна жыць пасля таго, як у нас з'явіўся інтэрнэт, тады б у мяне не было прэтэнзій да гэтай кнігі. Але ў анатацыі да гэтай кнігі такога не было, і мне падавалася, што гэта будзе нейкае, ну, такое даволі рознабаковае назіранне. Але атрымалася, што вось аўтар, ён як быццам бы дзённічак вядзе. Ён дзеліцца сваімі перажываннямі, так, маўляў, сёння я ўспомніў, які я быў шчаслівы, калі ў мяне не было вай-фая. І чаму ж ніхто не разумее маю ностальгію па тых часах, калі можна было проста згубіцца ў горадзе, калі ў мяне не было Google Map, і можна было не баяцца, што хтосьці на мяне пакрыўдзіцца, што я там яму не адказваю ў Facebook Messenger. Вось кніжка выглядае менавіта так. Гэта нейкія яго асабістыя перажыванні, разважанні, і мне падаецца, што вось гэта не з усімі чытачамі зрэзануе, таму што, ну, гэта вельмі нейкая залішняя асабістая ностальгія, якая не ўспрымаецца як аб'ектыўны погляд на тэму, якую заявіў ён у кнізе. Гэта старпёрскае ныццё пра тое, што раней было лепш, без інтэрнэту было лепш. Зразумела, што ягоныя перажыванні зразумела, але часам
узнікае ўражанне, што вось менавіта яму стала горш жыць, калі ў нас з'явіўся інтэрнэт, і ён вельмі хочацца гэтую вось крыўду сваю несць на плячах, ён хоча ва ўвесь свет. Але ну вось і быццам бы уявіце, што нейкі там вось прыйшлі на нейкую музычную тусоўку, і вам нейкі сябар пачынае заціраць пра тое, што як класна раней было слухаць на касетах, а зараз гэтыя ваши MP3 бяздушныя, а я вот музыку толькі на касетах слухаю, ці там не ведаю, толькі на кружэлках вінілавых. І у некаторых частках гэтай кнігі вельмі моцна ён канцэнтраваў сваю ўвагу на тым, што людзі са з'яўленнем інтэрнэта страцілі сапраўдную камунікацыю, што вось уся камунікацыя перайшла ў інтэрнэт, і мы з вамі перасталі камунікаваць ужывую, што ў нас няма ніякай эмацыянальнай блізкасці. І мне хацелася вось у гэты момант яму закрычаць, што чувак, камон, калі б вось я зараз пераехала, і ў нас бы не было б інтэрнэту, і я б не магла вось так вось з Настей і Сярожам пагаварыць, я б чокнулася ў першы месяц гэтай сранай іміграцыі. Як можна казаць, што інтэрнэт наша жыццё сапсаваў, калі цяпер у нас нашмат больш магчымасці камунікаваць. Я разумею ягоную прэтэнзію тым, што людзі больш часу праводзяць у інтэрнэце, і вось гэтыя прыколы, калі там людзі прыходзяць патусіць, не ведаю, разам усе ў рэстаран, але ўсе сядзяць у сваіх тэлефонах і з кімсьці перапісваюцца. Так, такая праблема ёсць, але ну добра, гэта ўсё роўна больш, чым дрэннага. І таму як быццам бы вось тыя часы, якія былі калісьці да інтэрнэту, ён праз нейкія ружовыя акуляры разглядае і такі: а памятаеце, як мы гулялі на вуліцы ў даганялкі, і не было ніякіх апавяшчэнняў на тэлефоне. І Вось мяне так ніхто гэта... не мог дагнаць. Ну і ён разважае, што вось тады мы былі рэальна шчаслівыя, а цяпер вот гэта нейкі типа сурагат шчасця. Канешне, гэта ўсё было клёва, там не ведаю, бегаць у двары, і што мамка не можа табе патэлефанаваць, таму ёй даводзіцца праз увесь двор крычаць: Наста, ідзі есці. Вось гэта ўсё. Але блин, мы маглі там не ведаю не ведаць, дзе знаходзяцца нашы дзеці. А цяпер нават у плане бяспекі стала ўсё нашмат лепш. Карацей, ён у гэтай кнізе мог бы трохі менш настальгіраваць па гэтых старых добрых часах, больш надаваць увагі нейкім рэальным фактам, рэальным плюсам, рэальным мінусам з'яўлення інтэрнэту, а не вось просто так тупа дэманізаваць інтэрнэт. І ну мне здаецца, што просто гэтая кніжка выйшла 11 гадоў таму, у 2014 годзе, і просто тады яшчэ ў інтэрнэце не з'явілася такая штука, як скібідзі-туалет. Я спадзяюся, што вы не ведаеце, што такое скібідзі-туалет, і ніколі не даведаецеся Я пра не гэта, таму што ён бы зразумеў, што ну калі б ён гэта пабачыў, ён бы зразумеў, што ўсё, чалавецтва ўжо не выратаваць, і адразу просто сама выпіліўся бы. Вось, у вас просто няма малодшых братоў, і вы не ведаеце, што такое скібідзі-туалет. Але бацькі малых дзяцей мяне зараз, я думаю, разумеюць. Вось, як бы Дык ёсць раскажы ўжо. 3 вершнікі апакаліпсіса, на якіх трымаецца дзіцячая увага. Гэта скібідзі-туалет. Іх 3. Скібідзі-туалет, гэта Baby Shark, ну гэта хутчэй у замежных дзяцей. І 3, мне здаецца, гэта вось Хагі-Вагі, вось гэтыя ўсе персанажы, Кісі-Місі. Хто там яшчэ быў? Ну я толькі вось гэтых дваіх памятаю. Ну штосьці накшталт. Скібідзі-туалет гэта серыя мульцікаў, просто загугліце там, дзе з туалета тырчыць галава. У мяне просто ёсць сябар, у якога ёсць малодшы сын, і у мяне ёсць брат, які на 15 з паловай гадоў маладзейшы за мяне, таму я ведаю всякую такую фігню. Не асуджайце. Сярожа даведаўся штосьці новае. Таму карацей, вось мяне выбесіў старпёр, які думае, што калі яму стала жыць горш з інтэрнэтам, значыць усім. А я недавно бачыла графік, дзе там паказваецца, што ў 30-х гадах знаёмствы, якія вялі пасля да шлюбу, часцей адбываліся ў сям'і і ў школе, ну і там сярод сяброў, а цяпер у нашым ужо годзе гэта інтэрнэт збольшага. Таму што тут шмат людзі знаходзяць сяброў, каханых і гэтак далей. Гэта тое, што мяне бесіць у нон-фікшане, калі, як гэта сказаць па-умнаму, калі чалавек, который напісаў кніжку, ён дазваляе сабе рабіць абагульненні, которые ён свае абагульненні не мае досведу, не мае права абагульняць увогуле, так? Вось ён разглядае праблему толькі вось аднабакова, і ну і буду вось з гэтага боку і пра гэта ўсё фікаць. Мне здаецца, гэта хутчэй выключэнне, таму што нармальныя кнігі пішуцца нармальна. Было б прикольна, калі б ён напісаў 2 тамы, так? Першы том вось такі, а другі том вось а другі з боку нейкага юнака, які расказвае, як клёва ўсё.
Але я ж які кажу, у яны мяне б не было прашараныя. прэтэнзій, я б не бесілася, ну, в сэнсе, не, я б бесілася б з гэтай кнігі, але б у мяне не было столькі прэтэнзій, калі б там адразу было штосьці пад захалоўку пра тое, што як нам стала дрэнна жыць пры інтэрнэце. Але там гэтага няма, і падавалася, што гэта будзе аб'ектыўна, але вось як Сярожа сказаў, ён проста ўсё сабраў, абагуліў і такі, вось, выдаў гэта за ісціну Ну, з апошняй твайго інстанцыі. вось гэтага аповеду гэта нейкі, я не ведаю, споведь хлопчык з гэтым з комплексам юнацкага максімалізму, ці я не ведаю, як гэта правильно Так. называецца, которая вось, ну, я табе раскажу, а ты жыві з гэтым. Але нам пашчасціла, што з гэтым жыць будзе адна Наста, а не мы ўсе. Таму Так, а я санітар лесу і нікому не раю Ты за чытаць ўсіх гэтую нас, кнігу. так. таму Было. пераходзім да наступнай Насты, которая нам будзе расказваць Расчленёнка. расчараванне года. Маё Окей. расчараванне года І гэта гэта не тое, Сярожа. што ў мяне не было ніводнай кнігі, якая б мне вось сапраўды запала ў душу. Я ўвесь год чакала, што ну можа быць гэта, ну можа быць наступная, можа быць вось гэта кніга. Ведаеце, як я ў мінулыя разы расказвала там вось гэтая экзістэнцыяльная псіхатэрапія, якая была такой моцнай падтрымкай. Я так вось праніклася гэтай кніжкай, а тут такога не было. І гэта стала такім сумным нечым, такім ну гэта я не магу тут нават нейкую кнігу назваць, таму што не. І вось проста расчараванне тое, што я такі не знайшла тую самую адзіную непаўторную вось тую, пра якую б мне хацелася вельмі доўга расказваць, раіць і перачытваць і ўсякае такое. Я памятаю, што мы з табой, здаецца, яшчэ ў кніжнай шафе ў нейкім выпуску ці ў апошнім, ці ў перадапошнім Недзе там восенню, абмяркоўвалі. по-мойму, так. Так, было штосьці пра тое, што вось ты ўсё хочаш яе, а Я пакуль хачу яе яе, няма. а яна не. Так, яе няма. Так і не з'явілася. Ну, можа быць, у Блін, гэтым сумна. годзе будзе 2. Ну, ты ж разумееш, хаця б што такія штосьці кніжкі, яны блізкае. нараджаюцца не штомесяц, не штогод нават, а Так, як але бы ў мяне было раз такое адчуванне, што мінулыя гады, ну вось штогод хаця б адна вось вельмі моцна ўражвала, вось вельмі яна прям западала. Тут можа быць вось тое, што ты згадваў пра тое, што ў цябе было не асабліва шмат часу на тое, каб занурацца ў нейкія іншыя сусветы, таму што ты быў заняты вось сваімі праектамі па працы. Магчыма, у мяне ну трошкі было падобна, што я менш чытала проста для сябе, і мне не асабліва хацелася там вось штодзённа нешта вышукваць, ісці па нейкіх спісах, што я хачу прачытаць тое. Я чытала тое, што больш-менш ну вось захацелася гэта паспрабавала, але так і не знайшла тую кнігу, якая б рэальна стала вось такой знакавай. Ха-ха-ха. Гуллівы настрой. Таксама расчленёнка. Расчараванне, ну Таксама давай. Так, всё. Ну, вы ж ведаеце, што у мяне акрамя кніжнага клуба «Анягош», у мяне ёсць яшчэ адзін кніжны клуб Ты імя пастаянна нам раскажаш Ганны пра свае здрады, а Чарнушкі. мы вось, як тыя жанчыны, якія жывуць з аб'юзерам, прымаюць яго любым. Ну давай. Кніжку у маім іншым клубе загадваў не я, гэта не я. Кніжка называецца «Дні Савелія», О, русского это письменника служитель. Георгий Служитель. Чалавек з дурацкім прозвішчам проста. Я бачыла, Насці павінна спадабацца вокладка гэтай кніжкі, там ёсць, па-мойму, руды нават код. Не ведаю, Я зараз пагляджу, пагуглю. я чытаў у электронцы гэтую кніжку і як бы чаму расчараванне? Ну, Мне здаецца, расчараванне тут сама назва расчаравання. як бы ведаеш, калі на вокладку выкідваюць, што там гэта там фіналіст нейкай там прэміі, лаўрэат нейкай там Ну, іншай я прэміі. чула шмат добрых водгукаў ад рускамоўных чытачоў, скажем так, але я не чытаю Катах зараз і рускую людзях. літаратуру. І пра яе там вельмі шмат выказваўся нейкі там пісьменнік, таксама знакаміты рускі. Я ж кажу, я вось гэтыя неістотныя для мяне рэчы я забываю літаральна там праз 1,5 хвіліны. Але вось «Дні Савелія» я не А ты забыў. запомніш на ўсё жыццё. Адразу з першай старонкі ты разумееш, што галоўны герой гэтай кніжкі гэта, пардонце, коцік, так? І для мяне Забаронены прыём, мне здаецца. Ну, так, типа, гэта такі не прям тое, што забаронена, гэта пошлы. пасля Гофмана «Жыцейскія Мавітон. воззрения кота Мура» гэта не тое, што мавітон, гэта ну днішча, пардонце. Вось. І нават Назва калі для ты выпуска гэта не тое, што мавітон, гэта днішча. Я записываю.
Ну, блін, вядома, ты хочаш там расказаць зусім не пра ката, хочаш расказаць зусім пра іншыя рэчы. Гэта адно. А другое, ну, як бы, ну, гэта банальна. Я не ведаю, магчыма, у рускай літаратуры такога не было шмат дзе ўжыта гэтага прыёма. Магчыма, не было такога яскравага ўжывання гэтага прыёма. Але, ну, я не ведаю, кніжка, трэба сказаць, яна напісаная вельмі добра. Сам аўтар, ён вялікі аматар там Антона Чехова, Михаила Булгакова, як его яшчэ завуць, который Лаліту напісаў, Владзіміра Набокова. Набокаў. І гэта адразу бачна па тым, як напісана гэта кніжка, па падборы слоў. Там няма якіх-небудзь заезджаных эпітэтаў, там няма параўнанняў якіх-небудзь такіх, ведаеш, которые ты недзе штосьці чуў. Нават калі параўнанне там здавалася пачынаецца вось з такога, ты зараз я ведаю, як гэта параўнанне закончыцца, а ён хлабыць там на наступным радку ён штосьці выварочвае нешта іншае. І гэта захапляе, трэба сказаць. Але чым больш я аддаляўся ад гэтай, ну, прачытаўшы гэту кніжку, чым далей я аддаляўся ад гэтай кніжкі у часе, тым больш яна мяне расчароўвала. Мяне расчароўвала кампазіцыя гэтай кніжкі. Я уже, ну, ведаеш, калі табе трэба там паглядзець на каб ацаніць які-небудзь прадмет, табе трэба яго там старанна вывучыць, там пацерабіць у Класць. руках. Я ведаў, што вы адразу заржэце. Вось, а потым Асабліва, калі гэта адысці. долгунец, то яго трэба Конечно. пацерабіць. А потым адысці крыху падалей і так наўздалёк глянуць на гэта ўсё і ацаніць здалёк, просто памяняць перспектыву. І вось калі перспектыва вось у мяне памянялася, і я бачу там агрэхі. Нават ведаеш, я, который там чалавек, который тэорыю, як это, арцель-тэорій, тэорыю апавядання, я там па касальнай лініі праходзіў калісьці, і не заглыбляўся увогуле. Але я тут бачу, што у цябе там вельмі там храмае дзе на адну нагу, а дзе на дзве, вось тыя і тыя месцы. Навошта ты там уключаў вось гэты эпізод, навошта вось гэтае. Так, гэта вельмі цудоўна выпісана. Гэта вельмі класна. Але я не ведаю. Я калі чым болей я аддаляўся ад гэтай кніжкі, тым больш расчароўваўся, паўтаруся, і гэта зусім я адразу прыгадваў іншую гісторыю сваю. Калі я чытаў доктара Жываго, мне наадварот, мне вельмі не спадабалася, але адбылася зусім іншая рэч. Чым больш я адыходзіў ад яе, чым больш часу праходзіла, я ўсё больш разумеў, што, гэта прыкольна, гэта клёва, гэта, ну, дзе-нідзе нават можна назваць геніяльным. Вось, і таму як бы тут у такі вось процівавагу вось спрацавала менавіта вось гэты Георгій Служыцель. Ну, вядома, кожнаму сваё, я, магчыма, больш ніколі не вярнуся да гэтага аўтара і да аўтараў, которые раюць яго. Вось, таму не ведаю. А як ацанілі іншыя ўдзельнікі твайго гэтага здрадніцкага чытацкага клуба? Варожага. Варожага, так. Як Ну, яны там ацанілі гэтую кнігу? дзяўчынка адна, там ёй вельмі спадабалася, ну і на фанаце ад коцікаў, ну там Ясна. як бы Нас там сталася такое. таксама. Вось. Ну, дарэчы, прабач, Серожа, я скажу. Я тебе прабачу. Сёлета гэта атрымліваецца Табе летась. прабачу. Я тебе чытала кнігу «Хронікі странствующего кота», дзе галоўным героем таксама быў кот. І нягледзячы на тое, што я люблю катоў, ну, я не магу сказаць, што гэта проста нейкі Гэта шэдэўр, азіяцкая потому што- тая кніжка, якая ў шафе была яна, з катом здаецца, у нас чорным. калісьці была, так. Мгм. Ну-ка, ціха. І ты там б'юцца. І гэта яна сказала не сярожу. Дык вось, што там з тым странствующим котом? Ну, пра тое, што гэта яшчэ не паказчык, што калі чалавек любіць катоў і калі ты ўпіхнеш гэты прыём, што кот будзе галоўным героем, што гэта абавязкова спрацуе. Ну, то бок гэта нейкі танны Таму кот. Сярожа сказаў, што гэта Так, ніша. гэта так. такая, ну, нейкі дзешманскі ход, вось, як ты сказала. І як бы, ой, усе любяць коцікаў, ну, давайте я вось піхну, вось пульну коціка. Ты разумееш, што як бы, ну, вось ты пульнуў коціка і будаш расказваць якую-небудзь там сур'ёзную гісторыю. Вазьмі, напрыклад, японцы зрабілі мангу «Милый дом Чи», здаецца, он называецца. Там просто пра коціка. І на міленька, і на, ну, няма А, ніякай гэты коцік вялікай... Не Чі, так, я прэтэндуе ведаю. на нейкую... Інтэлект. Так, яна не прэтэндуе,
Абсалютна. І яна ніколі там не казала пра сябе, што мы там, я не ведаю, новыя храніцелі Мгм. Мура, так? Алана Мура. І яна як бы гуляе вельмі здорава. І калі ты там ну, яе там прагортваеш, ну, у цябе там застаецца такое вельмі добрае ўражанне ад вось гэтай, здавалася б, вельмі дзіцячай гісторыі. А тут навошта гэта кота бедолагу там прысабачылі, і потом там Кота присобачили. там же сканчаецца ўсё. Это просто трындец. Ты бачыш, як на табе вось як это сказаць, ну вось ёсць такія людзі, которые кажуць, мы не чытаем кніжкі там, дзе расказваецца, дзе там забіваюць жывёл, там, дзе там жывёлы паміраюць. Я чытаю Бясецкі такія я бяздушны. чытаю такія Першая кніжкі. частка менскай трылогіі, памятаеце пёсіка Ну, памятаю, няшчаснага? там Мне прочытала. балюча было. Фізічна Так, балюча. гэта было балюча, гэта было сабака выжыў, не хвалюйся. Так, Вось. спойлеры. Але гэта было вельмі балюча, і я разумею, навошта гэта аўтар рабіў, і ён гэта зрабіў мэтанакіравана, ён гэта зрабіў абаснавана, і гэта вельмі класна. Мне вельмі спадабалася, якім сабака стаў потым. Вось гэтыя стасункі паміж вось гэтым героем і сабакам. Ну, Так. гэта вельмі прыгожа. Гэта бадай самыя прыгожыя моманты, месцы ў гэтай кніжцы, у гэтай трылогіі. А тут жа просто, ну, я зраблю коціка, таму што ўсе любяць коцікаў. Всё. Як бы, Я не люблю котиков. Таму, калі я ўбачу каго-небудзь з вас, хто будзе чытаць гэту Кнігу. Кніжку. немавітон ад нішча, Сярожа Ну, знойдзе кожнага. то Бойцеся. Я хіба, мабыць, не чытала ніводнай кнігі, якая была б ад коціка. Ну, вось Гофмана я чытала ва ўніверсітэце, але я чытала кніжкі ад імя сабакі, я чытала Куджа Стывена Кінга, але там сабака, які паступова вар'яцее ў яго шаленства. І Цімбукту Пола Остера, даволі старая кніжка, і Пол Остер не так даўно памёр. Таксама кніжка, якая была ад імя сабакі, скажем так. І гэта былі, ну, нармальна, там як бы гэта ўсё таксама было абгрунтавана, не было ніякіх гэтых вось забароненых прыёмчыкаў. а там ведаеш, просто, ну, у гэтага, там той коцік еў нейкі тваражок з этой... імя, назва тваражка была... Коцік еў тваражок. Это О, наша Боже. асабістыя асацыяцыі са словам тваражок. І, Як ну, кажуць, if you know, you know. Карацей, непрыстойнасць у квадраце. Атрымалася ў цябе коцік еў тваражок. Прычым сказаў гэта ты, а непрыстойнасць атрымалася ў мяне. Ну да ладно. Ну, Вось, і коцік еў тваражок. тваражок называўся Савушка. Вось. І, ну, Савушка ў як прадукт. бы, і таму Савушкін прадукт, кота так. назвалі Савелі, таму што ён як бы, А. любіць тваражок Мгм. Савушка. І як бы там вось некалькі разоў на кніжку ён там пра гэта, ну, як бы яго кормяць тваражок, ён такі, і, конечно же, тваражок Савушка. Гэта прыхаваная мог бы быць такі- рэклама. Так, мог быць такі продукт Ну, плейсмент, канешне, упушчаныя магчымасці. Ну ладно. Ну что за говно? Ну, ребята, ну так нельга. Ну. Все, отпускаем тебе з міром, Сярожа. Я бы, калі Табе больш не калі трэба табе чытаць. 30 плюс, ну, такія прыёмы, гэта уже, ну, прабачце, Фу. заберыце гэта. Так, таму чытаем усе кацёнка шмяка. Ну, кацёнак шмяк, я упэўнены будзе нашмат лепей. Ну давай, цягніце перад для мяне. Ну, гэта, дарэчы, першае расчараванне было. Колькі Не. расчараванняў у нас яшчэ чакаюць наперадзе? 2. Не, у нас ці Маё было ўжо расчараванне. Ну, у цябе было. У нас ты просто не было расчаравання ў кніжак. Все, тады Было на. чыста па жыцці расчараванне. Так, персонаж у цябе быў. Так, Плутон. У мяне не было яшчэ расчаравання. Ну, і адкрыццё ўвогуле ні ў каго не было. Адкрыцця. Мгм. Вось, і адкрыццё у цябе. У мяне адкрыццё маё гэта кніга, ад якой я нічога не чакала. Я нават не памятаю абсалютна, як яна трапіла да мяне ў рукі, як я дайшла да жыцця, што да такога жыцця, што я ўзяла гэтую кнігу чытаць. Магчыма, мяне зацікавіла назва гэтай кнігі, таму што гэта кніга англійскай пісьменніцы Джанет Уінтерсон, якая называецца «Why be happy when you could be normal». Тут уже у русских локализаторов все было окей, потому что книжка называется «Зачем быть счастливой, если можно быть нормальной?». Але назва мяне вельмі моцна зацікавіла, я взяла чытаць гэтую кніжку. І перад тым, як гаварыць пра саму кніжку, мне хочацца сказаць пра аўтарку, тому што трэба уяўляць пра гэтую аўтарку. Чаму Сярожа смяецца? Я плачу.
Табе таксама падабаецца назва гэтай кнігі ці што, чаму Мне ты усе плачаш? твои назвы падабаюцца сёння, давай. Ну бачыш, класная Мгм. назва, я ж кажу. Адзін нонфік, ну што ты Гэта тут? не нонфік, гэта не зусім нонфік, гэта аўтабіяграфія, але гэта не нонфік, Сярожа. Я б не сказала, што гэта прям, ну вось, Chasing New Horizon гэта быў прям нонфік, навукова-папулярная кніжка, касмічная, сур'ёзная, астранамічная і гэтак далей. А гэта гісторыя жанчыны ў пошуках сябе. Гэта хутчэй аўтафікшн, чым нон-фікшн. І тут вось трэба сказаць колькі слоў пра аўтарку, бо яны важныя, паколькі кніжка аўтабіяграфічная. Факт у тым, што гэта брытанская пісьменніца, яна нарадзілася ў Манчэстары, і яе удачарыла сям'я пяцідзясятнікаў. Яна прыёмная дачка, якая вырасла ў рэлігійнай сям'і. І яе прыёмная гэтая сям'я спадзявалася, што дачка стане хрысціянскім місіянерам, таму ўжо з маленства, там у 6 гадоў яна ўжо пісала пропаведзі, яна хадзіла па суседзях, па дамах з пропаведзямі. І калі ёй споўнілася 16, яна заявіла бацькам пра тое, што яна лесбіянка, паслала ўсі, ну, не ўпэўнена, што паслала, але яна проста пайшла з дому. Вось. І кніжка выйшла ў 2011 годзе, і гэта аўтабіяграфічная гісторыя, у якой яна дзеліцца проста сваім досведам, сваімі перажываннямі, пошукамі ідэнтычнасцямі. Гэта кніга, якая як бы, ну, не нонфік у тым плане, што яна спалучае элементы мемуарнай літаратуры, то бок яна расказвае пра сябе, пра свае падлеткавыя гады, пра сваё сталенне, і таксама разважае над многімі рэчамі. Я з гэтай кніжкі павыпісвала проста мільён цытат. Я буду ў падкасці пра яе расказваць асобна, дакладна, таму што мне вельмі хочацца гэта працытаваць, бо гэта неверагодна прыгожа. І гэта маё адкрыццё, таму што я не ведала раней пра гэтую жанчыну нічога, хаця ў яе ёсць некалькі даволі папулярных кніжак. Я абсалютна нічога не ведала пра яе існаванне, пра яе кнігі, але потым мне на вочы трапілася гэтая назва, я яе выбрала чытаць і не пашкадавала. І вось галоўная гераіня, уласна, аўтарка, якая расказвае пра сваё дзяцінства, пра сталенне, пра складаныя адносіны з маці, якая была вельмі строгай рэлігійнай жанчынай. Як вы разумееце, што калі яны расцілі яе, каб яна стала прапаведнікам, то ну, такія сабе рэлігійныя адносіны былі ў гэтай сям'і. Таксама ну, маці не разумела дачку шмат у чым, і вось гэтыя адносіны, якія адыгралі вельмі важную ролю ў фарміраванні ўласна жанчыны як асобы. І адна з самых важных тэм гэтай кнігі гэта уласна пошукі сябе, пошукі сваёй ідэнтычнасці, свайго месца ў жыцці і наогул змаганне за сваю ідэнтычнасць, каб быць не тым, кім хочуць, каб ты была твае бацькі, як часта гэта бывае, а каб быць тым, кім хочаш ты. І вось Джанет расказвае, што яна прайшла даволі доўгі няпросты шлях да таго, каб зразумець, што быць нармальнай, вось гэта тое, чаго яна хоча. Яна не хоча адпавядаць патрабаванням грамадства, яна проста хоча быць нармальнай. І яна прайшла праз вялікую колькасць цяжкасцяў, яна ўсвядоміла сваю сексуальную арыентацыю, яна навучылася быць сабой, ну і проста не спрабавала дагадзіць людзям навокал, што пачыналася з сям'і і заканчвалася людзьмі наогул, умоўна, абагулім гэта грамадствам, скажем так. Таму як бы, ну, калі спрошчана, то сюжэт гэтай кнігі гэта станаўленне асобы, пераасэнсаванне і пераадоленне нейкіх унутраных бар'ераў, гісторыя пра тое, як важна быць верным сабой, нягледзячы на тое, чаго чакае ад цябе грамадства. І для мяне адкрыццём быў стыль гэтай аўтаркі, наколькі крута яна спалучае нейкія асабістыя гісторыі, асабісты досвед з філасофскімі разважаннямі. І гэта не проста гісторыя пра тое, што вось яна перажыла тое і тое, але гэта гісторыя пра тое, як вось гэтыя перажыванні дапамаглі ёй стаць сабой, стаць той, якой яна ёсць, і той, якой яна хоча быць. Але нягледзячы на тое, што гэта прям суперсур'ёзныя тэмы яна закранае, яна неверагодна клёва жартуе, яна выкарыстоўвае самаіронію, і яна вельмі лёгка пераходзіць ад чагосьці трагічнага, таму што, ну, калі ты расцеш у такой сям'і, потым ты высвятляеш, што ты яшчэ маеш нетрадыцыйную арыентацыю, што як бы ў рэлігійным свеце не надта ўхваляецца, то гэта, ну, даволі трагічна ў нейкай ступені для падлетка. Але вось яна паміж гэтым трагічным і камічным у жыцці балансуе, і вельмі крута гэта апісвае ў кнізе. Гэта, ну, вельмі смешная, можна сказаць, кніга, таму калі вы любіце чытаць кніжкі пра людзей, якія ламаюць стэрэатыпы, якія спрабуюць разабрацца ў сабе з дапамогай нейкай іроніі, гумару, самаіроніі, то я раю вам гэтую кніжку. Яна не для тых, хто хоча ўбачыць нейкі там класічны хэпі-энд, што вось я прыйшла да высновы такой, і все жылі доўга і шчасліва і так далей. Тут няма такой нейкай наіўнай мары жыць як усе, вось каб людзі глядзелі на мяне і думалі, што вось таксама хачу быць такой. Не, гэта кніжка пра тое, што часам цяжка быць сабой, але трэба мець смеласць, каб быць сабой, і ў тым свеце, дзе ўсе імкнуцца да нейкага выдуманага шчасця, якое ў кожнага сваё насамрэч. Вось, так што, ну, гэта стылёва, яна прапісана, ну, табе спадабалася, як яна напісана? Ці тут Офігенна. сэнс галоўны?
Тут вельмі тут усё супала, так што ну я не магу атаясаміць сябе з аўтаркай, таму што я не вырасла ў рэлігійнай сям'і, я маю традыцыйную арыентацыю, таму як бы я з ёй не супадаю шмат у якіх пунктах, але у мяне таксама ў пэўнай ступені быў свой шлях пошуку ідэнтычнасці ў дзяцінстве, ў юначыя гады, там нейкае неразуменне з бацькамі і гэтак далей. Таму ну як бы в прынцыпе любому падлетку, які меў такое-сякое, не то что, блин, не хочу казаць траўматычнае, каб Сярожа не глядзеў на мяне, але ну карацей такое троху траўмуючае дзяцінства, ты хочаш стаць у гэтым свеце кімсьці, ты можаш сябе атаясаміць з гэтай гераіняй. Але пры гэтым я чытала гэту кнігу ў арыгінале па-англійску, яна напісаная настолькі цудоўнай мовай і настолькі прыгожыя думкі ў ёй выказваюцца, то бок усё супала, і тэма, і мова, і асоба галоўнай гераіні, якая мяне зацікавіла, мне б захацелася вось гэта жанчына, з якой б мне захацелася там не ведаю пасядзець за кубачкам чаго-небудзь дзе-небудзь, каб яна мне яшчэ трошкі расказала пра сваё жыццё. То бок ну вось вельмі даверлівыя адносіны склаліся з аўтаркай падчас чытання кніжкі. Так што ну прям адкрыццё, я хочу паглядзець, што я напісала яшчэ акрамя гэтага, і я думаю, што я яшчэ з ёй пазнаёмлюся. Ну і тут у падкасці абавязкова вам пацытую, бо цытаты там просто аганёк. Я выкладывала цытаты ў сторыс, пакуль чытала кніжку, і ну шмат водгукаў прям было ад людзей, типа што гэта за кніжка, раскажы. Так што ўсё будзе. Мне Сярожа здаецца, скептычна глядзіць. што ў цябе у гэтым годзе, ну у мінулым годзе нейкі падбор кніжак вось акурат на вось гэтую тэму падабраўся. Вось я просто прыгадваю, як ты расказвала пра кніжку «Естам шчаслівая, што моя Так, мама умарла». цешыся же Типа, моя мама ўмарла, так. Ну, «Естам шчасліва». Гэта таксама адна з найлепшых кніжак гэтага Ну года. дык ну гэта не з той жа оперы, не? Так, гэта вельмі падобная гісторыя, таму што гэта таксама рэальная гісторыя жанчыны, якая вырасла з маці, якая хацела зрабіць з яе кінозорку, і дзяўчынка ўсё дзяцінства правяла вось у гэтай пагоні за славы. У выніку яна стала паспяховай актрысай, але гэта паламала ёй дзяцінства. Ну вось это такі, як это сказаць, Але гэта выпадковасць. Праўда, гэта вось гэта гэты троп, выпадковасць. ведаеш, пазбавіцца ад як это сказаць, ад уплыву бацькоўскага ў дадзеным выпадку, ад траўматычнага ўплыву бацькоў. Гэта ж Паламалі гэтае слова мы з табой, Сярожа, конечно. Ну канешне, ці Стаўленне. не троп гэтага ад Зігмунд Фрейд он там расказваў, калі табе трэба супраць бацькоў Магчыма, ну ён гэта тэма, называў якая гэта важная нейкім для там мяне, тэрмінавым. ну типа адносіны з бацькамі такія вось, гэта ну важная была там у пэўны перыяд для мяне тэма, але я не ведаю, это так просто выпадкова ў гэтым годзе атрымалася, што у мяне дзве гэтыя кніжкі аказаліся вось у топе найлепшага. Гэта не тое, што я там спецыяльна іх неяк чытала, вышуквала гэту тэму, яна просто сама мяне знайшла. Вось, але так, Ну, я вось, дарэчы, пакуль ты не сказаў, я не думала пра гэта. Цяпер заўважыла, што так і ёсць. Але, здаецца, больш нічога такога ў гэтым годзе я не чытала на гэтую тэму. ну просто Але гэта крутыя пра тое, кніжкі. што ты расказвала, ну вось адразу Так. прыгадваецца. Ну, просто Але яшчэ- ўсім раю. Цешыся же моя мама ўмарла, гэта супер смешная кніжка і даволі папулярная таксама. І зараз мы все радасна аб'явім тое, што Наста будзе расказваць пра... Пераверні. Персанажы. Гэта было ўжо. Не будзеш ты расказваць пра персонажа. Ужо расказала. Тады ты будзеш расказваць. У мяне Пра? засталося адкрыццё і кніга года. Ну вось і расказвай тады пра кнігу года. Кніга года. Та-да-да-дам. І летась кнігай года у мяне стала кніга, якую я раней ужо чытала, але «Зянне Кінга». Я лічу гэта О, сваёй Божа! кнігай года 2024. Пачакайце. Давай, даставай яе. Не магу, трэба ўстаць. Занадта далёка. Ты яе Кніга года. засунула. Калі Так. ласка, вот, і што она у нас на бачным месцы стаіць у кнігарні такая, типа тварам, бо гэта вокладка, это Ну, всё божественно. правильно. Вот, выкладка шыкоўная, пераклад таксама. Чаму Я- ў гэтым чаце танцуе толькі адзін нармальны чалавек? Я Мы разбіла можам кубак. патанцаваць усе разам. Прабачце, Што ты пачакайце, я разбіла кубак? кубак. Яна Гэта разбіла ўсё пожалуйста. жыццё. Я цяпер вось так вушкі натапырыла і рыхтуюся слухаць уважліва. Ну, мне падаецца, што тут усё відавочна. Паколькі, ну, для мяне, паколькі ў мяне не было нейкай кнігі новай, якая б стала для мяне суперзначнай, супердарагой і важнай, то я пачала думаць, ну, што ў прынцыпе было такога, можа быць, я нешта перачытвала. І
Гэта першае, што я прыгадала, тое, што Стывен Кінг з'явіўся па-беларуску, дзякуючы Насці Карнацкай. І для мяне Кінг як такое увасабленне, ну, гэта адзін з маіх любімых пісьменнікаў. Яшчэ з тых часоў, калі я прачытала першую кнігу Кінга, і улічваючы тое, што мой, напэўна, самы улюбёны цыкл кніжны гэта цёмная вежа, якую я, дарэчы, вось якраз пачала ў канцы года чытаць па-польску, мне вельмі падабаецца, і гэта рэальна іншы Кінг, чым які ён па-руску. То бок па-польску гэта зусім па-іншаму ўспрымаецца. Я ад гэтага вельмі кайфую. І зянне я чытала па-руску, я глядзела фільмы, але калі гэтая кніга, калі я даведалася, што яна будзе па-беларуску, для мяне гэта было такое, з чым трэба было звыкнуцца, і што трэба было асэнсаваць. І пасля, калі Наста рабіла гэтую працу, і вось тэкст, які я прачытала двойчы, ну, для мяне гэта стала падзеяй. Гэта рэальна штосьці, што закранула мяне, і тое, што мы маем вось гэтую кнігу па-беларуску, гэта такі знакавы твор. Я, канешне ж, хачу, каб яшчэ і цёмную вежу пераклалі на беларускую мову. Ну, то бок для мяне гэта стала чымсьці вельмі важным, і я зразумела, што ну, гэта сапраўды для мяне кніга года, нягледзячы на тое, што я чытала яе раней, нягледзячы на тое, што ну, як быццам бы і нічога новага ты не даведваешся, але ты маеш магчымасць дакрануцца да гэтага тэксту па-беларуску, смакаваць гэты тэкст. І ну, гэта, я б сказала, вось такі гонар, мабыць, так, што яна ёсць цяпер. І гэта проста вельмі класна. Таму вось такі выбар. Ой, ну Ой, я прям мілата, сиджу, ой, ну мілата, слухаю ну і просто. расцякаюся. Ай-яй-яй. Я просто А хацеў Сярожу таксама трэба сказаць. ўсё цынічна, Не, я ну хацеў давай. сказаць пра зянне. Ведаеш, калі Янушкевіч аб'явіў тое, што будзе перакладацца The Shining, мне было цікава, вось як знойдзецца слова, которым будзе называцца гэтая кніжка, зянне. Ну, самае простае, самае банальнае слова, але адначасова з гэтым гэта, ну, выключна для мяне гэта слова было вельмі дзіўнае, падкрэслю, было вельмі дзіўным, бо што не Само па кажы, сабе слова ці ў дачыненні да гэтага тэксту, ці ведаеш, проста просто як калі слова як ну, слова? мы да ўсяго да вось гэтых масавага прадукту, да масавых кніжак мы звыкліся чуць менавіта у рускім перастварэнні, Мгм. так? І калі гэта называецца сіянне, называць гэта ззянне, ну, па-першае, я адразу такі, ведаеш, напружваюся, а ці не сцёб зараз далей пойдзе, так? Мгм. Вось. Гэта тое ж самае, калі, ну, вось ведаеш, калі там ну, назваць зорныя войны зорнымі войнамі, так, ну, гэта даволі Але ж такое. гэта літаральна Star Wars. Ну, як бы... Ну, гэта літаральна Star Wars, але як бы ў масавую культуру, у беларускую я маю на ўвазе, это зайшло пад назвай расійскай, так? І таму гэта гучыць, як бы прыняць гэта проста трэба, гучыць гэта даволі дзіўна, так? Зараз, калі гэтыя фільмы, там, здаецца, колькі, 4 фільмы ўжо перакладзены, дарэчы, вельмі добра зроблены дубляж, пераклалі па-беларуску, і я цалкам вось прымаю цяпер нарэшце дайшло, што зорныя войны я магу прыняць, я магу прыняць тое, хай будзе з табой сіла, всё, нармальна. Вось, і тое Чакай, ж а гэта самае. не ты на гэтым фільме засынаеш? Гэта ж ты Так, на я ім засынаю на гэтых фільмах, але як бы тое, што гэта ж іншая гісторыя Мгм. майго А па-беларуску прыняцця. не Гэта ўсё засынаеш. Ці ўсё так дох, же засынаю, засынаеш? ўсё адно засынаю. Вось. І тут таксама тая ж гісторыя, мне трэба было проста прыняць вось гэтае слова зянне, каб яно ўвайшло ў кантэкст асабіста ў мой. Я не ведаю, магчыма, гэта толькі мой заскок, у каго-небудзь яшчэ такое было. Вось. І цяпер, калі, ну, ведаеш, калі ты можаш рабіць спасылкі на зянне, ты гэта прымаеш як само з сабой і такі, ну, клас, що, зянне, так зянне. Вось. Таму Тады калі, табе ведаеш, павінна... будзе перакладацца фільм альбо серыял, ну, па зянні, который быў напісаны, калі гэта кіно будзе называцца не «Сіянне», а там «Зянне», ну, і для мяне гэта цалкам вось, ну, Ужо ўсё успрымальна. ўпісана. Так. Ну, вось Гэта вось такая ты вось можаш зараз уявіць боль людзей, якія, ну, там, выраслі на Гары Потары па-руску, і яны бачаць нейкую там таемную залу, а не таемны Ой, пакой. так, чаму не таемная комната, нас пытаюць? Так, таму што людзі выраслі на гэтых кніжках у рускім перакладзе, і таму як бы вось гэтая таемная зала,
А зараз яшчэ і нейкі гэты келіх, чаму келіх, а не кубак, і я людзям тлумачу, што вось вы слова гоблет увядзіце ў Google і паглядзіце, як выглядаюць карцінкі, які нафіг кубак. Ну, то Мгм. бок, Ну, у беларускай можа быць гэта іншае значэнне, так, так. гэта не той кубак вось з ручкай, з якога мы гарбату п'ем. Там, Дык там ну, па як бы, тэксце, там менавіта келіх высакародная агня. вось гэтая вот эта вот штуковіна, я не ведаю, Вось. як вам патлумачыць, з такімі, я не ведаю, можа быць, з нейкімі стразікамі, ці як яны там Мгм. все прыгожа называліся. Фінціфлюшкамі, То бок, ну, пальбонамі. вельмі шмат тлумачэнняў, і хіба што вось вязень Аскабана гэта адзіная кніга сусвету Гаррі Поттера, якая пакуль што вось па-беларуску ёсць, да якой не было пытанняў адносна перакладу назвы. Таму Нават што да ў філасофскі філасофскага камня? А так, пыталі, людзі пыталіся чаму філасофскі, а не вузкі? Exactly. Людзі рэальна, не зазіраючы ў слоўнік, пыталі, гэта было вельмі шмат. І нам у кніжную шафу, мне здаецца, пісалі такія Так. пытанні. І ў выдавецтва пісалі, чаму не філасоўскі? Типа, што Во, гэта да за рэчы, Таму зараз што Наста, я табе... у філасофіі. Філасоўвія. Філосаў. Ага. Я, дарэчы, буду расказваць зараз, як мяне бамбанула надоечы наконт сусвета Гарры Поттера. Я табе, Наста, ўжо адной Насці расказваў, зараз раскажу другой Насці і таксама астатнім чытачам. Глядзеў я нейкую сторыс, і там нейкая жанчына ўжо такога нават большага веку, чым у мяне, і на штосьці там нейкая там карта марадзёраў, штосьці яна хацела гэта неяк абыграць, і ну і сказала, як гэта было по-руску. Клянусь, что затеваю только шалость. Ха-ха-ха. Я таки сижу, думаю, якая нахер шалость? Ну, вось просто откуль? І, ну, все. І, ну, я разумею, што ў мяне абсалютна у галаве не складваецца гэты пазл. І я звяртаюся, вядома, да Алены Петрович спытаць, як гэта было ў беларускім перакладзе, таму што чытаў даўно, не памятаю. Ну, яна разгарнула свае старыя завалы, знайшла гэта як і ў арыгінале, і знайшла, як гэта яна пераклала. А ў арыгінале там, типа, я клянуся, што Не зраблю нічога добрага там было. Ну, I won't do, I do no good, штосьці вось у гэтым сэнсе было. Ну і на пераклад там, ну, я лічу, што там і трэба было перакладаць так, што нічога не трэба было прыдумваць. Там клянуся, што нічога добрага я не зраблю. Вось, як бы тут усе сэнсы адразу прачытваюцца. А тут вось гэтае само слово шаласць, і ты такі думаеш, вось, ну, вось я объявляю всем, что я зараз буду шалить. Шалун. Ну, подумай, калі ты апошні раз про сябе казаў, што гэта было шалавство, моя шаласць. Ну, як бы я не уключаю сексуальныя падтэксты, так? А мы і не думалі нават. І по-другое, гэта, ну, вядзецца ад асобы падлетка, которая вось хоча быць там, ведаеш, увайсці ў дарослы свет, калі там як бы максімалізм на максімалках. І калі, ну, мапа марадзёраў, клянусь, что затеваю только шалость. Мародеры шалуны, твою мать. Ну просто, ну что гэта Есть такое? медведzi шатуны і мародеры шалуны. Гэта, ну, і вось, ну, і наколькі, ну, ведаеш, наколькі вось гэта ўвайшло ў свет, і наколькі людзі просто вось, ну, нават не задумываюцца вось аб гэтым. Ну, клянусь, што затеваю только шаласць. І што? Вось гэта чарговы доказ таго, што пажадана знаёміцца з творамі ў арыгінале, але і ў беларускім перакладзе таксама нармальна. Але калі не ў арыгінале, то ў добрых перакладах. У беларускім перакладзе. Ну, спадзяюся, маё лірычнае адступленне, оно вас трохі падбадзёрыла. Не набрыдзіла вам. І я зараз буду расказваць вам Пра персонажа давай. Не пра адкрыццё. Адкрыццё года, як бы у мяне здарылася, і хто б там, я сам нават не думаў пра гэта, але са мной здарылася ў самым канцы года. Менавіта 31 снежня, а можа 30-го. То чаго так чакала Наста да 31 снежня, каб штосьці запало ў душу? Наста да 31 снежня чакала іншага, але не будзем аб гэтым. У Беларусь прывезлі
комікс перакладзены на беларускую мову, который напісала Жозефіна Марк, і Я комікс таксама магу называецца паказваць у кадры «Трымайся, яго. трусік». І гэта адкрыццё года. Я гэта Вось, кажу адкрыццё без года, як хоп. Хобана адкрыла, і разгарнула Ён і такі загарнула. смярдзючы. Так Таму што фарбай ён хварэе смярдзіць. на рак. Ну, таму што ж там шмат Ну фарбы. ён жа яшчэ не здох. Ну, трусік там не здыхае. Спойлер, трусік не Спойлеры, здыхае. спойлер-алёрт. Вось. Ну. Гэта, вядома ж, гісторыя сперад гісторыя будзе. Калі кніжны вырай, здаецца, ініцыятыва вось гэта аб'явіла аб тым, што яны збіраюцца перакладаць гэты комікс, комікс у арыгінале называецца «Трip me trop», што даслоўна перакладаецца «падарожжа з кропельніцы». Але слова «трip» мае яшчэ іншае значэнне. Тое, пра што вы менавіта падумалі. Тое, што называецца «bad trip», тое, што як бы адхадняк ад наркаты. І як бы і вось ведаеш, як бы кропельніца, нарката, тут зусім абсалютна іншая вось гісторыя. Там трусіка накачалі нейкімі там медыкаментамі, нейкімі лекамі, і да яго прыйшоў прыход, і ён ад гэтага адыходзіць, і вось у цябе там адхадняк ляціць. Вось. І тут яшчэ побач кропельніца фігуруе, і ведаеш, вельмі шмат усякага надумання ў мяне ў галаве было наконт гэтага. І мне было цікава, канешне, даведацца, як жа ж, што будзе з назвай. Вось, бо ну, падарожжа з кропельніцай гэта ну, даволі цяжка і вымаўляецца, і даволі цяжка для разумення, як на мяне, што гэта такое. Вось, і няма вось гэтай вось гуллівасці, назовём гэта так, са словамі. Вось, і тое, што як выкруцілі гэта ініцыятар, як выкруціла гэта перакладчыца Ольга Гронская, трэба сказаць, так, з рэдактарам, ну, мне вельмі падабаецца тое, што захавалася арыгінальная алітэрацыя «Трip me trop», «Трымайся, трусік», так? Вось, і гэта вельмі прыкольна гучыць. Вось, расказваць вам пра што гэта гісторыя? Ну, вы ж ведаеце, пра што гэта гісторыя. Пра хворага на рак, які Там хвароба не называецца, але ну, мы ўжо падсвядома разумеем, што гэта рак. Трусік хворы на рак ідзе ў лясную лякарню, і яму там, я не памятаю, ці то барсучиха, яму там трыпутнік прыкладваюць. Яна яму ставіць кропельніцу, а тут з'яўляецца воўк, который падстрэлілі на паляванні, і гэта барсучиха, можа бабрыха, хтосьці з гэтага звяроў. Яна штосьці яму спрабуе зашыць гэту рану, і яе не атрымоўваецца, і воўк такі говорыць: ідзі адсюль далёка, сам берыць эту якого іголку і зашывае сабе вось гэтую рану. Гэта вельмі прыкольна, вельмі прыгожа ўсё намалявана, вельмі прыгожа. Я ну як люблю маляваныя гісторыі. І так атрымоўваецца, што паляванне працягваецца, і калі стрэлілі ў ваўка, як бы трусік там мімаволі адбіў кулю, якая вось цэлілася трапна ў гэтага ваўка. І воўк такі: чым адбіў, прасціце? А я што сказаў? Сваім не, чым адбіў? Сваім Кропельніцай. целам? Кропельніцай адбіў. І воўк разумее, што цяпер ён абавязаны гэтаму трусіку, і ён гэтага трусіка на сваім гарбу вырашае ну, таксама выратаваць ад смяротнай небяспекі. І ўся вось гэта гісторыя, гэта вось гісторыя хворага на рак трусіка, якога цягае за сабой воўк. І ну, для мяне вельмі вялікім ну, адкрыццём было тое, што гэта па сутнасці, як это сказаць, пераказ фільма «Дагрукацца да нябеснай брамы» ў беларускім перакладзе называецца «Heaven on the Knocking Door» з Тылем Швайгерам. Толькі з больш радаснай канцоўкай, назовём гэта так. А я можна чытаць дзецям, падлеткам? Канешне, я ўпэўнены, ну яе, я лічу, трэба чытаць дзецям, каб яны хутчэй за ўсё убачыць у гэтым тэксце, убачыць у гэтай гісторыі штосьці сваё іншае. Так, яны ўбачаць хваробу, але гэтая хвароба, я ж кажу, яна не называецца, яна ідзе нейкім такім фонам. Ну і пагатоў, я ж ужо раскрыў усе спойлеры, усё сканчаецца добра. Таму як бы гэта вельмі
классная гісторыя, вельмі клёвыя адсылкі падабралі тут нашы ребята, которые працавалі з гэтай кніжкай. Таксама даволі прыкольны цікавы фактик, саму назву па-беларуску «Трымайся, трусік» перамалёўвала Жозефіна Марк, і ёй намалявалі, напісалі, як гэта павінна выглядаць, і яна беларускія літары сама вымалёўвала сваімі ўласнымі рукамі. Я не ведаю, для мяне гэта было такім вельмі вялікім радасным адкрыццём вось з'яўлення гэтай кніжкі у мяне ў руках, на наших паліцах, і я ўпэўнены, што кожны знойдзе штосьці сваё, будзе ржаць, якія там клёвыя ваўкі, вось просто не ведаю. І воўк, ведаеш, гэта мой такі любімы, мабыць, тыпаж ва ўсёй літаратуры, ва ўсіх Ты любіш фільмах, воўчыя цытаты з мабыць, паблікаў, так? і па жыцці, калі ведаеш, як бы ён сябруе, ён любіць людзей, ну, ён любіць там сваіх бліжніх, але ён там, ну, грубо кажучы, ніколі не скажа пра гэта, а наадварот будзе там казаць, типа, Як ты, пасунься, жопа карацей. малая, ці што-небудзь Вось, гэта такое. Сярожа, гэта ж ты. Ну, дык гэта вось, Типікал матырка. там вось літаральна такі ж воўк, который вось, не ведаеш, пасябраваў з гэтым трусікам, который вельмі цэніць гэтага чалавека, хацеў сказаць, вельмі цэніць гэтую істоту, которая побач з ім, але вось ваўчыны гонар не дазваляе яму вось, ну, Гэта Васіль прызнацца. Дятлік. Я зараз Нет, Васіль Дятлік, ён пераслухоўваю. дзяцел, ён просто, ну, Не, ну в сэнсе, што ён таксама, там мне трапіўся эпізод, дзе ён не можа слова добрага Ганне сказаць, таму што яму, ну, типа, ты і так ведаеш всё, типа, всё і так понятно. І я просто Не, жиза гэта трошкі іншае. Васілю Дятліку не хапае смеласці. розуму, каб вось, ну, дайсці да таго, што Пра гэта мы ну, пагаворым у сказаць іншым трэба. падкасці, Так, я Сярожа. толькі хацела сказаць. Вось, а ваўку яму хапае розуму гэта сказаць. Он просто, як бы, ну, ён бы 100 разоў гэта сказаў бы. Не праблема. Але надта Вось. круты для гэтага. Ну так. Ну, Карацей, таму, я не хутка ведаю. Задаволены. прачытаю. Жозефіна Марк, усе чытаць, усе кідаць Я усе хутка справы. прачытаю. Як бы гісторыю прачытаць можна за гадзіну. Вось, але, ну, я ж кажу, застанецеся ў захапленні. Калі не ў захапленні, мы з вами пагаворым. Ну і што, нам засталася па адной намінацыі засталося? Угу. У мяне Ну засталося так. расчараванне. Ну, давай, расчароўвай В нас. канцы я буду расчароўвацца, і ў мяне тут будзе кніжка таксама беларускамоўная, але перакладная. І гэта кніжка Лене Нагель Ільвісокер. Я вывучыла гэтае імя. Кніжка «Мой свет растае. Жыццё з кліматычнымі зменамі на Шпіцбергене». Беларускі пераклад выйшаў у 23-м годзе ў выдавецтве Пфляумбаум. Алена Казлова гэтую кніжку пераклала, і у мяне было вельмі шмат чакання вот гэтай кнігі, і судзячы па тых людзях, якія прыходзяць да нас у кнігаўку, не толькі ў мяне, таму што прывабная вокладка, вы бачылі, як яна выглядае, гэта, дарэчы, не арыгінальнае выданне, а здаецца англійскае, але супер прывабная вокладка, супер цікавая тэма, і многія людзі, вось, якія да нас прыходзяць, я чую ад іх, што яны купілі гэтую кніжку, прачыталі, а потым рэакцыя была такая, типа, такое сабе. Карацей, людзі не надта задаволены. І я не скажу, што кніга дрэнная. Яна не дрэнная, яна мяне менавіта што расчаравала. Таму што яе напісала жанчына, яна журналістка, і яна жыве на Шпіцбергене ўжо больш за 20 гадоў. То бок яна ў тэме, яна назірае за Шпіцбергенам вось, ну, прям адтуль. І гэта яе асабістая гісторыя, якая пачалася ў 2015 годзе, калі у іх там адбылася сход лавіны і загінулі 2 жыхароў. І яна вырашыла, вось аўтарка гэтая, высветліць, што ж адбываецца з надвор'ем на Шпіцбергене, і пачала там праводзіць нейкія даследаванні, брала інтэрв'ю ў людзей і падзялілася вось у гэтай сваёй першай кнізе усім гэтым. І як бы Шпіцберген гэта наогул суперважная тэма, таму што гэта такі, ну, калі раптам слухачы не надта абазнаны ў геаграфіі, Шпіцберген гэта архіпелаг у паўночна-ледавітым акіяне, і ён вельмі важны па проста кучы пунктаў з геаграфічнага пункту гледжання, палітычнага нават, экалагічнага, абсалютна розных, таму што ён знаходзіцца далёка за палярным кругам, і гэта, ну, такая вельмі важная ключавая кропка на карце Арктыкі. Дзякуючы Шпіцбергену, дакладней на Шпіцбергене, мы можам назіраць за рознымі кліматычнымі зменамі, што вельмі важна для навуковых даследаванняў, тому што там жыве вельмі мноства розных жывёлаў, гэта там мноства розных экасістэм, і даследаванне гэтых экасістэм якраз дапамагае навукоўцам разумець, якія наогул кліматычныя змены ўплываюць, як кліматычныя змены ўплываюць на жыццё ў Арктыцы. І Шпіцберген гэта рэгіён, у якім больш за ўсё адчуваецца
павышэнне тэмпературы адбываецца, яно хутчэй, чым ва ўсіх іншых рэгіёнах, і таму Шпіцберген гэта такі тэрмометр глобальных змен, назовём гэта так. Таму карацей гэта супер важны даследчы пункт, таму калі вы тэмай экалогіі і глобальнага пацяклення цікавіцеся, то чытаць пра Шпіцберген абавязкова. І гэта просто супер цікавае месца, дзе, напрыклад, не хаваюць людзей, таму што там вечная мерзлата, як бы, і ты не можаш выкапаць зямлю, каб пахаваць там чалавека, і ён просто не раскладзецца. У вас будзе зямля Але поўная. атрымліваецца, яны ў снезе захоўваюць? Ці як? Ці што? Яны Ці перавозяць скідаюць у кудысьці. акіян? Яны перавозяць і хаваюць іх у іншых месцах, дзесьці на матэрыку, там далей у Еўропе ці яшчэ дзесьці. Я шчыра кажучы не Клас. памятаю, але вось на самім Шпіцбергене нікога не хаваюць. Ну і вось гэта кніга, як бы яна пра кліматычныя змены, але яна атрымалася, ну, бачна, што аўтарка не навуковец абсалютна. І яна больш расказвае нейкі эмацыянальны бок і гісторыі людзей, што мне было не так цікава. Я вельмі, ну, я бачу, што яна добра разбіраецца ў тэме, бо яна, там жыве. Яна бачыць, што там адбываецца. Яна вельмі даўно гэта даследуе, але жыць і даследаваць гэтага недастаткова для таго, каб напісаць добрую кнігу менавіта пра кліматычныя змены. Таму што многія главы мне падаваліся нейкімі абсалютна выпадковымі. Таму што, ну, яна там расказвае, напрыклад, пра кнігі Маі Лунде, гэта пісьменніца, я думаю, вы ведаеце яе, у беларускім перакладзе выходзіла яе снежная сястра кніга, але таксама Мая Лунде напісала кнігу, я чытала па-руску «Історыя пчол». Гэта таксама кніга пра экалогію, што будзе са светам, калі ў ім знікнуць пчолы. Спойлер, вельмі шмат Нічога. усяго дрэннага. Не. У тым і сэнс, што Ну, ў пчолы... сэнсе, што будзе Так, дрэнна, так. будзе я гэта мела на трындзец. ўвазе. Нам так, хана. Нам хана без пчол. Пчолы — это супер недооцененыя істоты. І вось яна прыводзіць там гісторыю пра гэтую кнігу, але лепш было б менш гэтай гісторыі, а больш гісторый нейкіх сур'ёзных, таму што, ну, для мяне занадта павярхоўная кніжка аказалася. Яна засяроджана вось на канкрэтных гісторыях жыхароў Шпіцбергена. І калі яе неяк спрошчана апісаць, то журналістка піша пра кліматычныя змены, чаму яны ўплываюць на яе мясцовасць, якім чынам яны ўплываюць на вось гэтую мясцовасць, дзе яна жыве. І гэта часам цікавая інфармацыя, а часам супер спрошчаная. Таму як бы чытаць яе правіла можа быць выключна ў эмацыянальных мэтах, а калі вам хочацца вось, ну, калі вы хочаце паплакаць над тым, што, боже мой, глобальнае пацяпленне, кліматычныя змены, вось чыста эмацыянальна паплакаць, то окей. Але калі вы хочаце пачытаць, чаму гэта адбываецца, то это ўжо не ў гэтую кніжку, гэта ў якія-небудзь іншыя кніжкі. Тут як бы без глыбокага аналізу, чаму і як все гэта адбываецца, і таму для мяне яна была, ну, вельмі простай, таму што я хачу ведаць, як тое, што людзям там дрэнна ад гэтых змен, я і так ведаю. Ну, то бок эмацыянальны складнік быў для мяне неважны, а яго аказалася вельмі шмат, і таму я просто, ну, расчаравалася. І, ну, я чую ў асноўным вось такія ж водгукі расчаравальныя ад людзей. Таму як бы кніжка «Мой свет растае» з прыгожай назвай, з прыгожай Назва вокладкай. прыгожая такая, так. Так, але У цябе не атрымалася, зайшло. у цябе па ходзе атрымаліся паўсюль нон-фікшн кніжкі. І гэта прыкол у тым, што я летась дакладней, вельмі мала нон-фікшна наогул чытала. Гэта самы бедны на нон-фікшн год, але Ну, мне таксама, чамусьці... дарэчы. Пры тым, што мы з Настай вельмі любім нон-фікшн, і Так. звычайна мы чытаем яго даволі шмат, але вось неяк я нават у гэтым годзе сабе пастанавіла прям сачыць за тым, каб пабольш яго чытаць. Але летась, ну, адзін расчаравальны нон-фікшн, бо збольшага мастацкія кніжкі проста ўсе добрыя былі. У мяне даволі вялікая падборка мастацкіх кніг, якія мне сёлета спадабаліся. Але пра гэта я раскажу таксама ў іншым выпуску падкаста. Але вось, ну, зноў жа гэта такі нон-фікшн, ведаеш, так зноў не навукова-папулярны, а нейкі аўтабіяграфічны, але, ну, мне не зайшло, калі абагульніць. Наступны, хто дзеліцца з намі тым, што засталося, Ну. гэта Наста. Што табе засталося? Так, у мяне засталося адкрыццё года. І для мяне адкрыццём года сталі хронікі Амбера, які напісаў амерыканскі пісьменнік-фантаст Роджер Жалязны. Ты іх І не чытала раней? Так, вось от таму гэта і адкрыццё года. Або, як кажуць многія амерыканцы, яны называюць яго... часткі, ўсе Не, 10 я прачытала? прачытала першы том, які уключае ў сябе 5 частак, 5 з 10. І гэта той том, у якім аповед вядзецца ад Корвіна, або другі том гэта ўжо аповед ад яго сына. Там штосьці Ад Мерліна. Мерлін, так, вось. Мерлін. Так. І гэта такая фэнтэзійная серыя, якая ўключае ў сябе, вось як мы ўжо сказалі, 10 раманаў. І мне вельмі спадабалася як бы задумка, ідэя, тое, што вось ёсць нейкі сусвет, там ёсць шмат-шмат нейкіх паралельных сусветаў, якія з'яўляюцца вытворнымі ад гэтага самага галоўнага сусвету, які непасрэдна называецца Амбер.
вось гэты свет парадку. І ёсць яшчэ такі свет хаосу, там таксама неяк ён своеасаблівая назва. І вось цікавая гэта канцэпцыя пра тое, што ўсе вытворныя сусветы яны называюцца ценямі, і у галоўным гэтым амберы непасрэдна жыве каралеўская сям'я, і там іх вельмі шмат всякіх братоў, сясцёр, і яны маюць такую здольнасць паміж гэтымі сусветамі перамяшчацца. Прычым яны могуць яшчэ і рабіць ну, а-ля свае копіі, клоны ў гэтых светах, пакідаць іх там, і яны жывуць як вось ну, такія самадастатковыя персанажы. І мне вельмі не хапіла ў гэтай кнізе менавіта апісанне светабудовы, то бок мне вельмі хацелася больш падрабязна пра гэта даведвацца. То бок аўтар пра гэта згадвае, што вось ну, ёсць вось гэты галоўны свет амбер, ёсць вытворныя ад яго, але мне хацелася вось прям нейкіх такіх падрабязнасцей, як гэта ўсё арганізавана. А тут было больш акцэнту на нейкіх сутычках, можна сказаць, паміж гэтымі братамі сёстрамі, яны з вайной ішлі адно на аднаго, і там то адна бойка, то другая, то трэцяя. І Тыповыя больш за ўсё мне адносіны было з братамі і сёстрамі. так, больш за ўсё мне было цікава, калі вось гэты галоўны персанаж Корвін, ён быў у гэтай вось цені, якая называлася зямля. І вось мне таксама вельмі хацелася, каб Роджер Жалязны напісаў як бы больш пра непасрэдна гэтае знаходжанне Корвіна вось менавіта ў гэтым асяроддзі такім нашым да, прыбліжаным да рэальнасці. Гэта выглядала вельмі цікава, ну і што пасля ён мог перамяшчацца вось у гэты свой свет. Ну і там шмат такіх рэчаў магічных і пра гэтае перамяшчэнне, і пра шматлікія сусветы, і пра тое, што у гэтых членаў каралеўскай сям'і была калода карт, пры дапамозе гэтых карт яны маглі звязвацца адно з адным. Ну вось такія всякія штукі. Ну карацей, гэта рэальна стала для мяне адкрыццём, тому што я шмат чула пра гэтую серыю, Прыкол. але дабралася да яе толькі вось у мінулым годзе, і гэта праўда стала адкрыццём. Я вельмі рада, што нарэшце хаця б з першым томам азнаёмілася. Для цябе было неспадзяванкай вось у канцы 5-го тома перад кім схіліць голову аднарог? Уже Я, мне спойлеры здаецца, нават не пайшлі. звярнула асабліва на гэта ўвагі. Чакаю, што там было. Не, там альбо гэта ў іншым. Ну там хто ўрэшце там Было успадкаеміў нешта такое. там бурштынавы Ну, трон. мне было больш цікава сачыць менавіта за светабудовай, чым за тым, вось, Ага. хто там прэтэндуе на гэты трон, умоўна кажучы. То бок, ну, гэта ўсе вечная барацьба адно з адным за ўладу. Так, але мне хацелася больш прапісанасці сусвету. Вось, мабыць, так. Я Ну, то бок, гэта цікава. Просто я чытаў вельмі даўно таксама ўсё 10кніжжа. Я чытаў нахрапам адразу ўсё. Вось мне вельмі зайшлі першыя дзве часткі, асабліва першая, калі ты Калі ён на зямлі быў. І спрабуе зразумець, што адбываецца, Так, не? там вось Ну, ён вось. аўтар уводзіць вось гэты троп, галоўны герой губляе памяць, страціў Так, памяць, так. і ён паціху гэту памяць аднаўляе, выбудоўвае нанова гэта ўсё. І ты як чытач, который таксама ніфіга не ведае, Так. таксама Ты уліваешся разам ў з гэтым гэты сусвет. персанажам паглыбляешся і нібыта даследуеш вось што ж там адбылося і сочыш за дэталямі. Вось гэта правда было цікава. І вось ну мяне хапіла маёй цікавасці, хапіла на першыя 2 тамы, калі ну, але мне здавалося там у другім томе там ужо нейкая там надбудова вось гэта сусвету яна здзейснілася, астатні там в прынцыпе Паступова развіццё можна ёсць, было але ўсё роўна адчуванне дадумваць. недастатковасці. Але далей там яны сышлі ў такія ўжо інтрыгі, і Ну, галоўнымі вось. сталі вось гэтыя інтрыгі, і ты такі і яны часам такія дзесьці празрыстыя былі, а часам ну як раяль там у хмызняку, который там вылазіць сваім вечкам там hello, я тут. Таму ну не ведаю, я прачытаў усе 10 кніжак, паспяхова вядома забыў іх усе, акрамя вось гэтых такіх асноўных
матываў і таму і таго, каму дастаўся, канешне, трон бурштынавага каралеўства. Вось Не гэта. расказвай. Я прачытала толькі першую. Я калісьці пад яе бегала. Першую частку ці Мне першы том? першую кнігу, ну, вось самую-самую першую з 10. Ну, значыць, І вось тое, што было менавіта на зямлі. І мне падаецца, гэта так, вось так. адно з найлепшага І сапраўды ў пачатак гэтым быў усім даволі свеце. рэалістычны. Я памятаю, я Мгм. бегла, слухала і такая, блін, типа, а дзе фэнтэзі? Чэл у бальніцы, нічога не Мгм. памятае. Я думаю, што, можа, я не тую кніжку пачала чытаць, потым ужо пачало закручвацца, я ўсё зразумела. Але мяне Так, весяліць, так, як так. амерыканцы часам называюць яго Роберт Зіладзьні. Зілазны, да, нешта такое Яшчэ смешна. смешна. Але Ну, мне гэта ж таксама я калі пабывала ў Будапешце, той раён, дзе мы жывём, называецца, ну, як бы я не ведаю, гэта можа быць мікрараёнам назваць, таму што ёсць вялікі раён, а ў ім ёсць раён, які называецца Корвін. Корвін-Над'ед, гэта вось станцыя метро там знаходзіцца, Корвін-Над'ед, Корвін-Плаза, гандлёвы цэнтр побач з домам, ну, то бок там ўсё звязанае з вось гэтым Корвінам. І я калі туды прыехала, пабачыла гэты Корвін, зайшла ў Корвін-Плазу і такая, блін, ну, я разумею, што Корвін звязаны з воранам, Корвус, вось гэта ўсё зразумела. Але дзе я бачыла гэтага Корвіна, а потым мне як стрэляла ў галаву, блін, гэта ж жалязны, гэта імя гэтага галоўнага героя, таму у мяне яшчэ эмацыянальныя прывязкі з'явіліся раптам Ну, абсалютна вось. нечаканыя. Але я хочу яшчэ раз яе прачытаць і ўжо туды далей чытаць усе астатнія. Так што хутка буду з вами ў секцыі, Наста якраз дачытае другую палову, наступныя 5. І запішам ну, цэлы тады выпуск будуце падкаста пра абмяркоўваць. хронікі Амбера. Мгм. А ты нічога не памятаеш, таму не будзеш. Сярожа, што ў цябе Вось, і у засталося? мяне застаўся персанаж года. Ну Вось, давай уже, хто ну, там будзе вы які-небудзь? чулі пра гэта Бярозавы персанажа, пруд, але перад тым, як я пачну персанажа расказваць, перадгісторыя. я ж забыў таксама, і то вже такая, боже мой, калі ж ён скончыць, Вось, у мяне было не адно адкрыццё года, вось, у мяне было такое, ну, трошачкі паўадкрыццё яшчэ Паўадкрыццё. здарылася, і пра якое таксама трэба сказаць. І я не ведаю, калі вы не будзеце зараз пляскаць у ладкі, грошы вам цана. Вось, Плакаць. скажем так, я для сябе Я адкрыў... падрыхтавалася пляскаць. Адкрыў новую перакладчыцу. Нет, я адкрыў для Давай. сябе некаторыя кніжкі ў жанры нон-фікшн. Я так і думала, што ты гэта скажаш. Гэта мы пляскаем. І гэта кніжкі перакладчыцкія, так? Гэта, па-першае, кніжка, скажем так, калі я рабіў летам вельмі шмат праектаў розных, я перагарэў, і я ніяк не мог аднавіцца, я ніяк не мог вярнуцца, скажем так, А цябе пахла перагарам, калі ты у перагарэў? рабочы стан, Не канешне. магла стрымацца ад Каб такога аднавіцца, мне каламбура. трэба было пахнуць перагарам. Вось. Ах, І потым мне падраілі чытаць, а я кніжкі проста там вось быў час, было колькі там тыдняў, калі я проста кніжкі трымаць у руках, мне, ну, не хацелася. І мне потым параілі адну гісторыю, якая называецца «Дайці да точкі», па-руску яна напісана. Гэта пра то, як знайсці ў сабе матывацыю для пісьменнікаў пісаць кніжкі. Я гэта, ну, пачаў чытаць менавіта як для сябе, як для перакладчыка, як знайсці матывацыю заставацца ў адным вось гэтым потоку, у адной плыні і ісці перакладаць далей. Ну, вядома, перад гэтым вось вялікім перакладчыцкім праектам, з якім я цяпер працую. Вось, і гэта са мной, скажем так, недзе нават і спрацавала. Вось, я гэтую кніжку так да канца яшчэ пакуль што не дачытаў, она засталася пакуль што дома. Вось, але вярнуся, і, вядома, я яе даб'ю да канца, таму што там вельмі шмат карысных парад пададзена. І, канешне, згаданая табой серыя «Слова переводчику», як бы я стараюся апошнім часам рускія кніжкі не купляць, але вось гэтую серыю, канешне, я не магу сабе адмовіць, каб яны праходзілі паўз мяне, бо там вельмі шмат добрага напісана, вельмі шмат добрых структураваных ідэй пададзена ад калег-прафесіяналаў, вялікіх прафесіяналаў перакладчыцкага пера, назовем гэта так. І, ну, банальна нават ведаеш якія-небудзь біяграфіі якіх-небудзь перакладчыкаў, гісторыі розныя, вось гэтыя байкі, анекдоты вакол перакладчыцкай справы, гэта, канешне, вядома, вельмі цікава глядзець, сачыць і ўсё такое. Вось, гэта такі невялічкі вбоквіл да майго адкрыцця года. Як бы Я там думала, дзіўна не гучала, як бы я не закатваў вочы на ўсе вашы гэтыя нонфікі.
нонфікі Все, пра ты больше не нонфікі. зможешь так казаць. Больше не зможешь сказать, что нонфиг говно, это все, что ты Лёгенька, любишь. лёгенька. Але мы тебя Вось. будем журить. Але перайдём ужо на апошнюю вось маю намінацыю, которая персанаж года. І гэты персанаж цягнуўся са мной цэлы год. Я пачаў гэта пяцікніжжа. Я пачаў чытаць з самым пачатку года і скончыў таксама апошнімі днямі 2024 года. І імя гэтаму персанажу Спайдер і Єрусалім. О, так, О, так, я долучаюся вось. Мілая до твоих Настасенька нават захоплений. не ведае, што гэта такое, Ну, хто ты ж гэта такі. рассказывал. Человек с Я табе божественным расказваю. именем. Значыць, ёсць такі цудоўны графічны раман, Мгм. называецца Трансметраполітен. Божа мой. Я чалавек вось тут, прабачце, я не падрыхтаваўся, я не паглядзеў гэтых імёны гэтых двух цудоўных людзей. Наста зараз мне дапаможа, аўтара сцэнарыю і галоўнага мастака, которые працавалі з гэтым графічным раманам Аўтар цэлых 5. сцэнарыя гэта Уоррен Эліс, а ілюстратар мастак, які гэта намаляваў, Дэрік Робертсон. Вось гэтыя два цудоўныя чалавекі працавалі з гэтым раманам цягам цэлых 5 гадоў. Яны штомесяц выдавалі ў спецыялізаваным часопісе танюткія выпускі, дзе месціўся адзін раздзел гэтай захапляйнейшай гісторыі. Я не ведаю, якія таблеткі прымаў вось сцэнарыст, Я думаю, што там якія былі не толькі таблеткі, там былі Я ўсе не ведаю, магчымыя якія разнавіднасці. рэчывы уводзіў у сябе мастак, але тое, што яны зрабілі, гэта проста неверагодна. Свет будучыні, які яны паказалі. Я не хачу там знаходзіцца. Але ты разумееш, што мы скатываемся менавіта вось у гэты свет. Ад Вось гэтага яны яшчэ больш шмат страшна. чаго, яны вось ведаеш, калі чытаеш гэтую кніжку, я ўспамінаў Жюля Верна, который вось прадказаў шмат якія тэхналогіі, шмат якія там вынаходніцтвы. І вось гэтыя два чалавекі, яны шмат што прадказалі. Для мяне было здзіўленнем, што гэта было напісана там у пачатку нулявых гадоў, здаецца, але наколькі яны вось угадалі цану, кошт інфармацыі. Якую ролю інфармацыя будзе адыгрываць, наколькі яны востра вось гэта экзальціравалі, Боже мой, я кідаю слова, сам не Уже ведаю. з нонфікшена пачаў казаць. Вось, просто панеслася. І галоўны герой гэтага рамана, чалавек па прозвішчы з іменем Спайдер і прозвішчам Єрусалім, ён працуе рэпарцёрам. І ён рэпарцёр такога роду, который просто готовы шчоўкнуць цябе пальцам грамадства ў лоб і паказаць тваё месца, дзе грамадства гэта Каля парашы. знаходзіцца. Каля парашы, і ён называе гэта далёка не парашай. Вось, і ён падбярэ такія смачныя эпітэты, і гэта чалавек, который вядзе за сабой. Гэта вельмі харызматычны чалавек. Ён не цураецца анічога, ён бярэ на сябе адказнасць, ён асмельваецца на шмат якія учынкі. Гэта чалавек, якога, ведаеш, пры ўсёй яго брыдоце, пры ўсёй агіднасці, якую ты адчуваеш да яго, табе шмат у чым хочацца быць да яго падобным. Тое, як ён размаўляе, я вялікі фанат, як ён выказвае свае думкі, як ён ставіцца там да бліжніх. Так, трэба сказаць, што ў гэтым коміксе, гэта комікс графічны раман, што і у ім вельмі шмат гвалту, у ім вельмі шмат мацюкоў, у іх вельмі шмат розных непрыстойнасцей. Да гэтага трэба быць гатовым. Але і галоўны герой, ён цалкам адпавядае гэтаму сусвету, ён цалкам адпавядае гэтым тром крытэрыям непрыстойнасці, мат і вульгарнасць і гвалт. Гэта ўсё пра яго. Але як ён пры ўсім пры гэтым застаецца чалавекам, наколькі ягоныя вось гэтыя базавыя каштоўнасці, наколькі яны высокага палёту, высокага гатунку, наколькі яны высока ў плане чалавечнасці, з такімі людзьмі мала дзе, на жаль, можна сустрэцца цяпер. Трэба сказаць, што як ён там звяртаецца да іншых, гэта я кажу, там у яго дзве дзяўчыны, якія у рускім перакладзе ён называе гадкія памочніцы, і гэта, канешне,
адваротна тое, што зрабілі рускія перакладчыкі з гэтым усім, таму што ну чалавек, который там мацюкаецца літаральна там праз кожнае слова, і ён называе сваіх вось прыбліжаных дзевак гадкімі памочніцамі. Но у арыгінале я потым паглядзеў, гэта там трошкі іншыя, канешне, унтэртоны ідуць. Калі вярнуцца вось да бясячкі, там былі такія месцы, которые я хочу расказаць, которые вось мяне выбесілі, я вам расказваў, напэўна. Я гэты комікс пачынаў чытаць па-руску, сканчаў чытаць па-англійску, і я разумею, ён у мяне па-руску цалкам на паперы ўвесь сабраны, што цяперака вельмі вялікі рарытэт і За бібліяграфічны вялікія цэнз. грошы можаш прадаць. За вялікія грошы можна прадаць, бо арыгінальнае выдавецтва Верціга атазвала, адклікала ўсе свае ліцэнзіі з Расіі, і таму зараз некаторыя тамы яны просто падскокваюць там шматкратна, так, за Круто. вялікія грошы людзі купляюць цяпер іх і перапрадаюць таксама. Так вось, але я расчараваўся ў рускім перакладзе і менавіта там з аднаго месца. Нагадаю, гэта ў нас свет недалёкай будучыні, і у адным месцы, у адным эпізодзе Спайдер Іерусалім расказвае сваім вось гэтым filthy assistants, гадкім памочніцам, аб тым, ну, краткі экскурс робіць у тое, што адбылося. Ён расказвае, што былі такія прыродныя катаклізмы, пра якія нам Настя распавядала ў кніжкі вось гэтай вот шведкі гружовай. Адны з вось гэтых катаклізмаў былі так званыя буры, штормы, которые, ну, вялікія хвалі цунамі, которые накрывалі сабой зямлю. Называліся по-рознаму. І галоўны герой вось расказвае, былі там у нас хваль, которые назывались почти сверхшторм. Ты так Не, вымовил буря, слово всё ж «почти», таки я буря, прямо там чула мягкий знак поміж «ч» и «т». Почти. почти сверхбуря, которую в народе называли царь буря. И я читаю и такие, Царь пушка и Сережа, царь колокол. стоп, что? Царь буря? И таки сижу, думаю, и что там может быть у оригинале? Вось царь Storm, ці штосьці такое. Вось. Ну, Царь і просто мне, «с». вось, мне пашчасціла, у канцы года быў вялікі распродаж электронных кніжак, і вось гэтыя коміксы можна было купіць за вельмі прымальныя грошы, і я вырашыў просто перагледзець. Я выкупіў вось гэты том, дзе фігуравала царь буря. Просто мне было вось цікавасць дзеля просто паглядзець. У арыгінале гэта называлася Ruin Storm, которая стала царь бурей. Ведаеш, у іх атрымліваецца не толькі імперскія замашкі, але яшчэ і царскія. Ну вось, і карацей, як бы пасля вось гэтага тома я пасля вось гэтай аднаго вось гэтага баблу, дзе было напісана, типа, прастонароддзі называлі царь бурямі, ну, пасля гэтага сказу я ўжо дачытваў кніжку у арыгінале на электронцы. Вось, і гэта вельмі клёвы досвед. Таму як бы персонаж года Спайдер Іерусалім, маё каханне. Там таксама ёсць коцік, і ў гэтага коціка дзве галавы. Лапкі. Дзве лапкі. Коцік інвалід. Там клёва, там вельмі здорава. Так Я што... чытала першую кніжку, якую я здабыла якраз, калі мне пашчасціла пэўны час знаходзіцца ў кватэры Сярожы, пакуль ён у ёй адсутнічаў. І там было іх шмат, і вось я прачытала, і Яна тады гэта залазіла быў праз вакно, і там на 11-й паверх. такая В гуляй, Салавойскім рваніна. тракце на 11-й Я такі паверх. прыязджаю, а там усе вуглы, Усе кніжкі вынесеныя. там просто... Так, так вось я тады чытала і хачу вельмі чытаць, але як я разумею цяпер, што так, лепш чытаць гэта ў арыгінале, а не рускі пераклад. Але гэта было цудоўна, таму што я не так шмат чытаю графічных раманаў, коміксаў, хаця іх люблю, але вось такі тып цынічных персанажаў, якія ўвасабляюць сабой у пэўнай ступені нейкую справядлівасць у гэтым свеце, гэта проста кайф, так. Атрымліваю, далучаюся. Ён, я не ведаю, ён просто скарае ўсёй сваёй харызмай, таму
Не ведаю. Ну, Прям як ты. гэты персанаж, да якога трэба вось, Ты ну, прапусціў мой я дакладна камплімент. буду вяртацца, буду перачытваць. Это здорава. Я, дарэчы, не мог сабе ўявіць, як на Kindle можна чытаць коміксы. Вось. Можна. І Зараз спойлер, жа каляровыя чытаць кіндлы можна. з'явіліся. Зараз выйшлі М. каляровыя кіндлы, на іх наогул можна чытаць. Чытаць можна, ну, я чытаў на планшеце і усталёўваў праграму кіндлаўскую. І як бы можна і нават недзе нават і лепей, чым вось гэтыя друкаваныя коміксы. Там, ну, я баяўся, што згубіцца сам вось гэты вось, ведаеш, эфект, калі эфект разварота, калі Мгм. ты бачыш там карцінку вось цалкам, вось гэта ўсё. Але не, там разумныя мальцы папрацавалі, як бы, ну, вельмі годна. Таму як бы доступу да коміксаў цяперака няма, ха-ха-ха, і не будзе. Хутчэй за ўсё, я буду гэта ўсё чытаць цяперака толькі ў арыгінале. Ну, клас. Мне здаецца, у нас атрымаліся класныя вынікі года, і нават Наста, нягледзячы на У тое, што яна мяне казала. атрымаліся. І цябе А тое, наогул што вы аганёк ты сваім па-за там канкурэнцыяй. нонфікшном з гэтых, якого, з хмызняка. Чакай, Наста не расказвала асабліва пра нонфікшн. Увогуле ніводнай. Ну, это Адны я мы з нас ты аддувалася. нармальныя, а ты просто, А я я. не ведаю, хочаш здацца Ну, людзям разумнай дзеўкай. Навошта ім здавацца, здаецца, калі яна і так паспяхова такая ёсць? атрымліваецца. Ну, насамрэч, я рада, што мы тут сабраліся і запісаліся. Я за гэты час паспела раскалашмаціць кубак трошкі, мне Вельмі трэба прыгожа прыбіраць. атрымалася. Вельмі прыгожа, так, эстэтыка. Дзякуй вам, што вы былі са мной тут. Дзякуй Сярожа, табе. Дзякуй кушае табе, яблычак. Настачка. А то ты Дзякуй слухачам. спатачкі ўжо захацелася. Ой, ціпуцечка. Ай-яй-яй. Я б хацела, каб нашы слухачы таксама напісалі нам вось па гэтым спісе, якія кнігі для іх былі. Нагадаю яшчэ раз. О, так, дарэчы, гэта Кніга будзе цікава пачытаць. Кніга «Бясячка», якая вас раздражняла, бясіла, злавала. Гэта, нагадаю, не абавязкова Выводзіла дрэнная на кніга. эмоцыі ўвогуле. Так. Кніга плохія, так і добрыя. «Расчараванне» ці вось проста расчараванне года. Адкрыццё года, персанаж года, ну і, уласна, кніга года. Так што дзякую вам усім. Мы з вамі Я думаў, вы сустрэнемся. зараз будете сцібаць мяне. Ну ладно. Не. Сярожа, няма сіл ужо, ноч на дварэ у некаторых краінах. А цяпер буду сцібаць вас я. Ты надта Гэта бадзёры, я застанецца за гляджу. кадрам. Таму сустрэнемся з вамі ў наступным выпуску «Какая Гош». Нагадаю, што вам да яго трэба прачытаць усе 3 кніжкі Мележа пра вось гэтых самых дзятлікаў, якіх мы сёння згадвалі. Каму мне? Ты ўжо Сярожа ўжо прачытаў. прачытаў. Так. Мне яшчэ раз А ты, перачытаць? Наста? Я зараз слухаю, я вырашыла іх не перачытваць, а пераслухаць у фармаце аўдыо. Я зараз слухаю, амаль даслухала першую кнігу. Ну, І вось пры я амаль дачытала праслухоўванні першую. гэта гучыць цікава, я вам скажу. Дзякуй всім, што былі з намі, вам, што былі са мной, і мы сустрэнемся з вамі ў наступных выпусках. А цяпер мы ўсе разам пойдзем спаць. Ну, то бок кожны ў сваёй краіне. Вялікая А тут- шведская сям'я. Так і скончым гэты выпуск. Латышска, польска, беларуска. Ну, ўсё.